Так. Здаецца, трансляцыя пачалася. Хто ўжо долучыўся, тым прывітання. У нас тут невялічкая затрымачка. То бок, нават калі трансляцыя ўжо запусцілася, вы будзеце чуць мяне са спазненнем. Значыцца, пасядзіце там, пакуль можете пазакідваць паведамленне, а я параскідваю спасылачку на трансляцыю. Чикш. Хутка пачнем. Так, телега ёсць. Дискорд. Так, хутка пачнем стрим. Дискорд таксама ёсць. Не, такс. І Твиттер, які я пакуль што яшчэ чамусьці не выдаліў. Хутка пачынаем стрым. Так, спасылкі параскідваў. Здаецца, усе павінны быць у курсе, што мы транслюем. Дзе тут вебка? Усім прывітанне, мае любімыя падпісанты. Не бачыліся з вамі мы, акрамя як на этэры Пятрухіна, можна сказаць, нават больш, чым 2 тыдні. Не больш, чым 2 тыдні. Роўна 2 тыдні таму я стрыміў у суботу на гэтым канале, і зараз я як фенікс паўстаю з попелу і працягваю сваю медыйную дзейнасць. Давайте я чат сабе яшчэ выведу асобна, таму што я бачу, вы ўжо нешта панапісалі. Тэкст чату ў асобным акне. Так, гуку няма, гук ёсць, вітаю, прывітанне Язэп, вітанкі, прывітанне. Вартувало Маргінезу выйти на стрім, то пачалась нова війна, думайте. А што здарылася? Да, нічога асабліва. Хаця я не разумею, ты пра вайну, ці пра мой канал, ці пра ўсё адразу. Магчыма, ты лічыш, што гэта адзін працэс, як Pitmaster B. Вітаю, Мазач, прывітанне, Hello World. Усім прывітанне, хто долучаецца потихонечку, нас ужо гляджу 9 чалавек глядзіць. Усім здароў. Стаўце адразу, хто можа, падабайкі. Шэрце трансляцыю, каб як мага больш людзей з самага пачатку на яе падключылася. Што ж я вам магу сказаць? Гэтыя 2 тыдні, так бачу твой стрым з Пятрухіным. Праўда, ніхуя сабе, унікальны досвед. Вось, што вам магу распавесці? Спадзяюся, што ўсе, хто зараз глядзіць мяне на стрыме, ужо пабачылі мой відос, які я піліў цэлых 3 дні, без перапынку монтажу гэтае гаўно неверагоднае. Я больш ніколі ў будучыні не хачу рабіць абсалютна ніякіх відэа менавіта ў такім фармаце, у фармаце монтажу, у фармаце сапраўдных відэа, якія прыходзіцца наразаць, над якімі прыходзіцца старацца, да якіх не толькі трэба падрыхтаваць тэкст, а яшчэ яго і агучыць добра, і пад гэтую агучку падвесці відэарад спецыфічны, які не будзе выглядаць левым. Хаця, на мой погляд, мне гэта не зусім удалося. Там у некаторых момантах відавочны досыць лянотны монтаж.
Але так ці іначай, наколькі я зразумеў па водгуках, людзям відэа спадабалася. Ну яно набрало свае заслужаныя там амаль 1500 праглядаў. Спадзяюся, што набярэ яшчэ прынамсі столькі ж у бліжэйшыя месяцы. Вось аўдыторыі я набраў сабе таксама нямала на гэтым відэа і на стрыме Пятрухіна. Таму, у прынцыпе, яно акупаецца нібыта, але з іншага боку я не стрыміў цэлых 2 разы. Цэлы тыдзень я не стрыміў і не посціў, што вылілося ў тое, што мне ніхто не данаціў, мне і за тое відэа ніхто не затанаціў, то бок у сэнсе грошай я ў поўным праёбе, мне ніхто нават жалкай капейкі не закінуў. А стрымы гэта заўсёды і магчымасць сустрэцца са сваёй аўдыторыяй непасрэдна вось так з вока на вока і атрымаць нейкую ўзнагароду за сваю дзейнасць і зваротную сувязь. Вось, карацей, пішыце таксама тут у чаце, можаце пісаць, як вам спадабалася відэа або як вам яно не спадабалася. Мабыць, хочаце некаторыя моманты яго абмеркаваць. Чалавек не глядзеў відэа па ходу і адлятае ў бан, таму што трэба, блядь, глядзець відэа. Слова забароненае ў чатах, узгадваць гэтую асобу нельга. Вось. Таму пасядзі, памаўчы. Конфлікты не оминули навіть білоруськомовний ВСЖ. Ну, па-першае, не ВСЖ, а УКЖ, я папраўлю. А па-другое, савок ёсць савок. Людзі, якія прывыклі скардзіцца дзяржаўным структурам у якасці вырашэння сваіх міжасобных канфліктаў, існуюць што ў Беларусі, што ва ўкраіне, што ў Рашцы. Савецкі чалавек, ён паўсюль прыкладна аднолькавы. Як бы нам не хацелася гэта схаваць. Нахуй старацца, я вось таксама не разумею. В тебе конфлікт з беларусіяною? Не, у мяне няма канфлікту з беларусіяною. Я лічу, што ён паступіў не вельмі прыгожа, напісаўшы той пост, але мы, наколькі я разумею, не ў прэтэнзіях адно да аднога. Ну, прынамсі, не настолькі ў прэтэнзіях, каб гэта можна было назваць канфліктам адкрытым. Ось. Лан, хулі бухцець, а мы маргінез, гэта правільна, дзякуй. Якщо тобі запропонують бути грантососом, то ти погодишся? Так я ўжо ў пэўным сэнсе грантасос, просто я не смакшу гранты на сваю медыйную дзейнасць. Разумееш, а калі б мне маю дзейнасць у інтэрнэце спансавала якая-небудзь еўрапейская кантора, то мне прыйшлося пералапаціць просто ўвесь канал, змяніць фармат, змяніць пасыл, ўсё пазмяняць для таго, каб можна было б хаця б якую-небудзь цэнзуральную справаздачу прадставіць адпаведным органам, чаго я рабіць не хачу і не збіраюся абсалютна. Хто глядзеў зноў ж такі мае разважанні на канале Пятрухіна, можа проста іх сабе прыгадаць. Я лічу, што гранты, на якую дзейнасць яны б не ішлі, так ці іначай з'яўляюцца шкоднымі. То бок, калі гэта гранты на палітычную дзейнасць, гэта шкода з таго боку, што ты фактычна дэкларуючы сябе прадстаўніком беларускага народу, выконваеш інтарэсы, абслугоўваеш інтарэсы трэцяга боку. А калі ты медыа-кантэнт-мейкер і атрымліваеш гранты, ты губляеш сувязь з аўдыторыяй, ты не разумееш, што ёй цікава, ты... Гукі нейкія дзіўныя былі. Ты не маеш кантакту з ёй, ты не разумееш, што ёй цікава, ты яе не выхоўваеш адпаведным чынам, не навучаеш іх пэўнай лаяльнасці, таму што любы чалавек, у якога кантэнт канцэнтруецца на ягонай асобе... Гэта, блядь, звонку ў машыны нейкая бібікая.
Таму што калі контент канцэнтруецца на асобе стрымера, прыходзіцца аўдыторыю прывучаць да таго, каб глядзець менавіта контент гэтага стрымера. Вось, прывучаць данаціць. Культура данатаў, яна не ўзнікае на контенце, які робіцца за грошы трэцяга боку. Навошта аўдыторыі данаціць, калі яна разумее, што ёсць данаты, што няма данатаў, шоу будзе выходзіць да пэўнага моманту, пакуль не спыніцца фінансавая падтрымка. Адпаведна, ніводзін з гледачоў не зацікаўлены фінансава у тым, каб яно цягнулася. Ну як гэта не назваць фінансавай зацікаўленасці, таму што, вядома, гледачы самі яны не атрымліваюць ні капейкі з таго, што я раблю, але, груба кажучы, у іх няма разумення адказнасці за контент. А стрымерская творчасць, яна акурат і характэрная тым, што фактычна тое, што адбываецца на стрыме, напрамую залежыць ад аўдыторыі, ад таго, наколькі яна будзе актыўная ў чаце, наколькі яна будзе актыўная ў донатах, наколькі яна будзе цікавыя відэа замаўляць, і ці ўвогуле яна будзе гэта рабіць. Адпаведна, кантакт з аўдыторыяй пастаянны, неперарыўны і двухбаковы. А калі б я атрымліваў грошы ад якога-небудзь гранту, то навошта б не было, напрыклад, вас агітаваць мне данаціць? Мне б і так было дастаткова грошай. Ну, у параўнанні з тым, што вы мне данаціце, любы грант мне прапанаваў бы ў некалькі разоў больш. Я б таксама закупіў бы, блядь, сабе апаратуру, нахуй, як мне... Хочацца сказаць, вот адмін вертасексуал казаў гэтую палку-капалку паставіць сабе для мікрафону. Вось, я б купіў сабе які-небудзь iPad дарагушчы, я б спецыяльна арендаваў сабе студыю, у якую я б ездзіў выключна на таксі і выключна ў бізнес-клясе, ці як гэтая хуйня называецца, у таксі, каб потым усё гэта ўпісваць у справаздачу па гранце як неўнікнёныя абавязковыя траты на ўласную творчасць. Таму не, гранты ідуць нахуй, яны мяне наадварот бы абмяжоўвалі хутчэй. Мне ж прынцыпова ніякую заўгодна творчасць выліваць у інтэрнэт, а менавіта тую, што мне падабаецца. Я раблю контент, які сам бы стаў глядзець, а контент на грантах, блядь, ну яго і так дахуя ў інтэрнэце. Можете, каму не падабаецца мой контент, можете знайсці сабе контент на грантах, блядь, на прасторах Белнету, гэта просто кожны першы. Таму моя унікальнасць у гэтым, моя перавага. Разумееце, я як хрысціянін, моя перавага над заможнымі і моцнымі людзьмі гэтага свету заключаецца ў тым, што я бедны хуесос, але пры гэтым з душой. Вот, хрысціянскі канал Маргінеза, подписывайся. Бля, інфармацыя ў відэа досыць добрая, але музыка на фоне... А што музыка на фоне? Музыка на фоне геніальная, ты хацеў сказаць. Милостивий Маргінез, не баньте пермачом людей. А я не забанил его пермачом, просто походу человек думал, что я пожартовал своим відео, ці хотел меня тонко протролить, адляцеў у выніку бан на 24 гадзіны. Принципы для гнит, идем дальше. Грантик от Трампа, привет, привет. Дрон летить. Спачуваю. Так, ну калі гэта не дрон над галовамі іранскіх. Ідзем далей. Гранты ўвогуле большасці выпадкаў гранту ўвогуле ў большасці выпадкаў выдаюцца на выключна нерэнтабельную хуйню. Таму і атрымоўваецца нешта кшталту пустых датацыяў замест цікавых праектаў. Ну, адкуль грантадаўцы разумець непасрэдна, што цікава людзям, што людзі будуць глядзець. То бок вы разумееце, што гэта ж нават не працуе як інвестыцыя. Я не маю нічога супраць інстытуту мецэнацтва, калі сярод шырокага колу зацікаўленых
у кантэнце людзей, якія данацяць там па даляру, па 2, знаходзіцца мецэнат, той самы шэйх, які гатовы данаціць на пастаяннай аснове вялікія грошы. Гэта адна справа. Іншая справа, калі у пэўнай дзяржаўнай структуры еўразвязаўскай ёсць проста план пяцігодка на тое, што ім трэба падтрымаць вось столькі-то беларускіх культурных праектаў, якія там разлічаныя на умоўную барацьбу з рэжымам, або не разлічаныя проста ў рамках там культурнага глобальнага праекту па падтрымцы культураў малых народаў. Вось ёсць у іх проста такая задача, і ім трэба пэўнай колькасці людзей раздаць гэтыя грошы. Ну і адпаведна яны проста глядзяць на тое, што ім дасылаецца ў дакуменце, потым яны глядзяць на накручаную падпісоту. Ведаеце, хто сачыў за скандалам вакол накрутак на твічы, прыкладна павінен разумець, як гэта працуе з боку грантадаўца. У пэўным сэнсе грантадавец, ён мысліць як рэкламадавец. З майго пункту гледжання ані з маральнага, ані з юрыдычнага гэта не адно і тое ж, канешне, але пры гэтым безумоўна, ацэнка творчасці яна адбываецца на абсалютна тым жа самым узроўні, то бок як грантадаўца, так і рэкламадаўца глядзіць проста на колькасць там онлайну, калі гэта стрымы, або на колькасць праглядаў, падпісчыкаў, калі гэта відэакантэнт на Ютубе, і ацэньвае такім чынам творчасць, ці яна сапраўды цікавая людзям. А тое, што гэта накруткі, тое, што калі ты ў каментары, у секцыю каментароў пераходзіш, там з 50 000 праглядаў на відэа некалькі каментароў і 2 падабайкі, ніхто гэтым не цікавіцца. Гэта ўжо нікому, усім насраць, гэта нікому не інтарэсна. Ось. А я працую па рыначных правілах і гуляю ў рыначную канкурэнцыю. З іншага боку, вядома, не заўсёды гэта атрымліваецца, таму што немагчыма проста так узяць, прыйсці на рынак, якога няма, это фактычна стварэнне новага рынку з нуля, груба кажучы. Там, дзе дагэтуль была толькі падтрымка з боку дзяржавы, гэта складана заўсёды. Прытым, што падтрымка з боку дзяржавы, ну окей, там з боку амерыканскай дзяржавы спынілася, але еўрапейскія гранты, наколькі мне вядома, засталіся на месцы. Адпаведна, ну цяжка канкураваць з асобамі, якіх проста напіхваюць грашыма, напіхваюць медыйнай падтрымкай. Разумееце, ёсць абмежаваная колькасць месцаў, калі вы заходзіце на YouTube, глядзіце на галоўную старонку, ёсць абмежаваная колькасць месцаў, дзе можа з'явіцца які-небудзь беларускі кантэнт, які вы захочаце паглядзець. І ў 99 выпадках са 100 гэта будзе не мой кантэнт, таму што у мяне няма грошай на рэкляму, у мяне няма грошай на накруткі. І мне столькі не данаціць, як праектам, якія вы можаце спаткаць у чыстым полі Ютуба. Маргінез, гэта пра польская версія Бондаравай, нават твары схожа. Музыка на фоне не зусім дарэчная ў большасці выпадкаў. Чал, ты пазнаёміўся з правіламі паводзінаў на маіх трансляцыях. Я табе даю папярэджанне. Першае, я бачу, ты выдаліў гэтае паведамленне. У нас забаронена ныць. Вось адно з 4, здаецца, правілаў. У нас забаронена быць руснёй, забаронена ныць, забаронена пісаць паклёпы на сяброў каналу і штосьці яшчэ. Якое было яшчэ? Не парушаць правілы пляцоўкі. Вось 4 правілы галоўныя. Не парушайце іх. Калі вы іх парушаеце, вы рызыкуеце патрапіць у перманентны бан у залежнасці ад таго, які ў мяне будзе настрой. То бок вы напісалі нейкую хуйню, у мяне дрэнны настрой, я вас забаню пермачом і не разбаню ўжо больш ніколі. Таму пішыце ў чат з разуменнем сваёй адказнасці за тое, што вы пішаце. Чи існує порно на білоруській? Бо так сталося, що я знайшов на русинській.
Не ведаю, магчыма нашыя хлопцы і дзяўчаты з беларускіх агучак могуць падсуеціцца і нешта такое выдаць. Але, прынамсі, мне не давялося глядзець. У прынцыпе, на ўсходнеславянскіх мовах, здаецца, не тое, каб шмат порна-кантэнту, калі гэта не расейская мова. Знайсці якое-небудзь порна на польскай мове, на украінскай, я ўжо не кажу пра беларускую, гэта задача не з простых. Ой. А ў Польшчы, здаецца, яшчэ ёсць некаторае абмежаванне юрыдычнае на тое, каб ствараць падобны контент. Таму нават калі ёсць якое-небудзь польскамоўнае порна, то хутчэй за ўсё яно робіцца не ў Польшчы. Ну, пра Украіну не ведаю. Не ведаю. Я думаю, украінцам трэба здымаць порна са сваімі расійскімі палоннымі. Чаму б і не? Вядома, на умовах контракту, хуё маё. Вось. Я ў вочы ябусь. Разумею. Блядь, ахуенная проста. Выдаляюць паведамленне, а яно адзін хуй прыходзіць. Яно прыходзіць таму, што я карыстаюся спецыяльнымі магчымасцямі. Так-то ў чаце яно выдаляецца, просто на экране яно ўсё роўна застаецца, і я магу яго прачытаць. У нас диктатура, думаешь, тебе хтось змусорив все таки? Я не ведаю, я думаю, что мяне б об гэтым абвясцілі. Пакуль што цішыня. То бок, пакуль што далей за пагрозы гэтая справа не працягнулася, але я гатовы і да такіх наступстваў. Вось. Хай піша. Хай піша. Хай спрабуе стварыць мне праблемы. Вось. Так ці іначай, галоўныя рэпутацыйныя праблемы будуць толькі на баку гэтага персанажу. Хаця з іншага боку усім похуй на рэпутацыю. Яшчэ адзін вынік таго, што людзі піляць творчасць выключна на гранты, заключаецца ў тым, што ім насраць на рэпутацыю сваю сярод беларусаў, сярод беларускіх контент-мейкераў. Яны проста піляць контент і клапацяцца аб рэпутацыі сярод сваіх грантадаўцаў, і ўсё. Яны канкуруюць за грантадаўцаў, адпаведна, іх цікавіць выключна рэпутацыя сярод грантадаўцаў. На тое, як аб іх будуць думаць у беларускім асяроддзі, нікому не цікава. Нікому не цікава. Тэкс. Я бачыў, што аднаму хлопцу прапаноўвалі агучваць порна па-беларуску. Так, спадзяюся, ён атрымае грант на гэтую дзейнасць. Вельмі буду за яго рады. Вось, паведамленні ў чаце, я гляджу, скончыліся, але ў нас на стрыме шмат людзей, таму вось 15 чалавек, таму я думаю, што варта сказаць для тых, хто ўпершыню ў нас апынуўся. У нас нашыя звычайныя сольныя трансляцыі праходзяць такім чынам, што я чытаю усе паведамленні ў чаце, я прымаю данаты, спасылкі на данаты знаходзяцца ў апісанні стрыму, унізе там па спасылачках можна заданаціць і праз Donation Alerts, і праз Streamlabs, і праз Турнікет, і праз Tribute, карацей, каму што падабаецца. З донатамі можаце замаўляць відэа таксама. Цэннік знаходзіцца на экране ў правым ніжнім куце. Замова відэа, нулявая чарга бясплатная, усе вышэйшыя чэргі за вашыя грошыкі. Вось спасылка, дарэчы, на спіс з ужо замоўленымі відэа знаходзіцца вось акурат у чаце. Я яе вам вывеў і замацаваў. Вось, перад замовай відэа я вам раю падумаць над тым, наколькі цікава нам будзе гэта глядзець на стрыме. Зноў ж такі, хто там ад Пятрухіна прыйшоў, мы тут звычайна на стрымах не абмяркоўваем грошы хваранак авячоркі і тое, што ў ціханаўскай ціцькі недастаткова мясістыя. У нас іншая трошкі павестка, хаця палітыку мы таксама абмяркоўваем. Проста калі вы захочаце нейкую палітоту замовіць, такую лякальную беларускую,
падумайце двойчы перад тым, каб змарнаваць на гэта свае грошы. Іначай вы рызыкуеце тым, што я буду сядзець і хуйню нейкую несці, або проста з чатам пиздзець. Пытанні можаце задаваць пра актуальныя падзеі, пра палітыку, пра літаратуру, пра, не ведаю, кіно, пра што заўгодна. Можаце поўным автопам, калі нават адчуваеце, што вашае пытанне не вельмі пасуе да тэматыкі, пра якую канкрэтна ў гэты момант вядзецца гаворка, пішыце, я ўсе паведамленні звычайна чытаю. Можаце задаваць свае пытанні па неўрабіялогіі. Я студэнт Ефілёнскага універсітэту. У гэтым годзе я яго скончваю. Вось свой бакалаўрыят. Таму па меры магчымасці і па высокасці сваіх кампетэнцыяў я змагу на вашыя пытанні адказаць, калі змагу. На жаль, ён у Беларусі, таму наўрад ён далучыўся да нашага грантасмокскага кута. З іншага боку, ён можа сам пасмактаць хуй. Гэта таксама пэўная перавага, і нават пераагучваць не прыйдзецца. Якія лекі альбо іншыя біяхімічныя злучэнні з цікавай гісторыяй адкрыцця ты ведаеш? Блядь. Я не фармаколог. Нават нічога такога ў галаву не прыходзіць. Мне звычайна цяжка наогул запамінаць назвы хімічных всялякіх кампанентаў, лекаў, хімічнае злучэнне. Здаецца, у ацетылхаліну была нейкая цікавая гісторыя з тым, як яго адкрывалі, але я ўжо цяпер не памятаю. Там была гісторыя нейкая звязаная з тым, што адкрыўцу ацетылхаліну у целе жабаў, здаецца, дапамагла ягоная жонка. Яна дапамагла яму выкарыстаць у вылучэнні гэтага неўрамедыятара нейкую сваю жаночую касметыку. Але я ўжо зараз не памятаю, што там было канкрэтна. Не магу нічога ўзгадаць. Калі ўзгадаецца, тады адразу распавяду. Секс спрычыняе аўтызм. Чаму ты выбраў менавіта гэты кірунак адукацыі? Моё нейкая гісторыя. Гісторыя насамрэч досыць забаўная, таму што я цікаўлюся неўрабіялогіяй яшчэ з падлеткавага ўзросту. Я, калі абіраў сабе наогул профільную клясу, у нас 10-11 класа ў школе была профільная. І я думаў, вось у 8-9 клясе, куды мне пайсці ў профіль, а я быў такім трошкі распіздзяем. Я першыя клясы школы быў выдатнікам, а потым усё пайшло па піздзе. І толькі каля 8-9 клясе я пачаў задумвацца аб сваёй інтэлектуальнай будучыні. І я думаў, разважаў над тым, каб або рабіцца перакладчыкам, або ісці ў медыцыну. Вось, то бок, з аднаго боку мог пайсці ў якія-небудзь мовы, там у ангельскую, скажам. І з сённяшняга пункту гледжання з вышыні пражытых гадоў я разумею цудоўна, што мне не трэба было ісці ў перакладчыкі і ў мовы, таму што, па-першае, профільныя клясы філалагічныя гэта проста адстойнікі для быдла звычайна, дзе людзі нават пасля таго, як яны прайшлі праз 2 гады профільнага навучання, не здольныя падтрымаць элементарнай размовы на той мове, якую яны вывучалі.
А там по-другое гэта просто філіялагічныя факультэты у Беларусі, нават у замежжы яны абсалютна бесперспектыўныя і часта антыінтэлектуальныя. Там просто людзі вывучаюць нейкую хуету, якая ніякага дачынення не мае ані да навукі, ані нават да акадэмічнай дысцыпліны. Просто нейкая шыза, там вывучаюць якія-небудзь вершы па літаратуры расейскай або беларускай. Другі шлях быў медыцына, і я доўгі час думаў, што я буду менавіта медыкам. У мяне пачало атрымлівацца рабіць біялогію, хімію, я пачаў разумець хімію. Спачатку мне гэта хуёва ўдавалася, потым я нават у алімпіядах удзельнічаў па хіміі. У нас досыць жорсткая такая хіміца была ў школе. І у 9 клясе, здаецца, недзе ў пачатку, вось ведаеце, лета паміж 8 і 9 клясай я патрапіў на контент такога інтэрнэт-дзеяча, тады папулярнага. Зараз, магчыма, пэўная частка аўдыторыі нават не чула ніколі пра гэтага чалавека. Быў такі Дмітрий Ларин на прасторах расійскага Ютубу, які рабіў сябе ўражанне такога, ведаеце, разумнага чалавека сярод тупых людзей. І я, будучы не зусім высокага інтэлектуальнага ўзроўню падлеткам, мне было гадоў 15, мабыць, а то і менш, пацеў на ягоную творчасць і пачаў цікавіцца літаратурай, якую ён раіў для прачытання на сваіх там трансляцыях. Таксама ён вёў нейкія этэры і відэа, у асноўным гэта былі відэа. Адной з гэтых кніжак, якія ён раіў, была кніжка Крыстафера Фрыта, называлася па-расейску «Мозг і душа». Як вы разумееце, у арыгінальнай назве пра ніякую душу гаворкі не вялося. Гэта чыста фіча расійскіх перакладчыкаў пастаянна скатвацца ў нейкую шизофрэнію па тыпу, рэальна можна было кніжку гэтую назваць з такім жа поспехам «Спіздзелі» і зрабіць выгляд, што так і было. А кніжка ў арыгінале сама называлася «Making up the mind». І Крыстафер Фрыт гэта такі неўрапсіхолог, ён спецыялізуецца на шизофрэніі. Ягоная кніжка вось гэтая «Мозг і душа» гэта была такая папулярная навуковая літаратура, якая распавядала агулам пра тое, як працуе на нейкіх агульных механізмах наш мозг. То бок там распавядалася і пра працу нейронаў, і пра працу мазгоў агулам, і пра ўсялякія такія больш псіхалагічныя аспекты неўранавукі, пра тое, якім чынам псіхадэлікі ўплываюць на нашыя мазгі, адкуль бяруцца усялякага роду ілюзіі, якія мы назіраем, так? То бок там вось класычная ілюзія вось гэтымі выпуклымі 3 кропачкамі і наадварот такімі уціснутымі 3 кропачкамі. І выпукласць і уціснутасць проста ўспрымаюцца мозгам у залежнасці ад таго, як на гэтыя структуры падае святло. Такія усялякія праблемкі там агаворваліся, і класычнае паўлаўскае вучэнне разглядалася. Самая розная херня, там, нават некаторыя моманты са статыстыкі былі прыведзеныя, прычым у досыць папулярным фармаце. Гаворка, увесь аповед у кніжцы, ён палягаў на тым, што Фрыт, ён разважае на тэмы неўрабіялогіі у размове з сваім, я так разумею, выдуманым, хутчэй за ўсё, калегай, псіхолягам. І гэта ў рамках дыялогу праз усю кніжку праходзіць. Насамрэч досыць займальная літаратура, асабліва калі вам мала год, калі вам 15-16 год, як мне тады, і вы хацелі б зразумець, ці цікавая неўрабіялогія для вас як дысцыпліна, я вам гэтую кніжку раю. Можаце прачытаць яе па-расейску, можаце прачытаць яе па-ангельску. Не ведаю, ці яна была перакладзеная на іншыя мовы. Дарэчы, наколькі я памятаю, кніжка гэта была з выдаўніцтва «Дынастыі», а «Дынастыя» яна пазней была прызнаная ў Расіі замежным агентам. Таму, магчыма, вы зараз яе не знойдзеце на палічках сваіх кніжных крамаў. Вось. Але прачытаўшы гэтую кніжку, я ўжо назаўсёды для сябе вырашыў, што я не хачу займацца медыцынай. Медыцына для мяне страціла усялякі сэнс, а я медыцынай не тое, каб моцна цікавіўся, проста гэта выдавалася відавочным.
у нас усе, хто ішоў у хімбіяклясу, прымалі для сябе такі лёс, што яны будуць медыкамі. І звычайна біёлегамі рабіліся людзі, якія хуёва ведалі гэтыя прадметы. То бок было звычайна так, што той, хто набіраў на цэнтралізаваным тэставанні, гэта такая форма экзамена у нас была раней пасля школы. Той, хто здаваў цэнтралізаванае тэставанне на добрыя, на высокія балы, ён патрапляў на медыцынскія факультэты, ну, медыцынскія універсітэты, карацей. А тыя, хто хуёва іх здаваў, патрапляў на біяфакі, або мясцовыя, там у Віцебску, дзе я вучыўся ў школе, або ў Менску, куды я паступіў у выніку на біяфак. Але я на біяфак паступаў абсалютна свядома, не таму, што мне не хапала балаў, я наогул не здаваў ніякага ЦТ, я прайшоў на біяфак па алімпіядных сваіх дасягненнях. Я мог бы з такім жа поспехам паступіць на медыцынскую спецыяльнасць. Але гэтага я рабіць не стаў, менавіта таму, што я зразумеў, што можна быць не медыкам, што можна цікавіцца чымсьці іншым на больш фундаментальным узроўні. І гэтым чымсьці іншым апынулася неўрабіялогія. Вось, адпаведна, з таго моманту я пачаў цікавіцца самымі. У мяне быў перыяд, калі я там глядзеў Неўзорава таго ж. Гэта быў перыяд такі досыць турбулентны. Я спажываў вельмі шмат такога медыакалу, але зноў ж такі вельмі добра мне пашанцавала, што звычайна, калі я цікавіўся нейкай такой супярэчлівай асобай, я ў першую чаргу глядзеў на тую, якую літаратуру яна можа прапанаваць, асабліва па тэматыцы, якая мяне цікавіць. Ну, адпаведна, там у Неўзорава таксама свайго часу выйшаў спіс літаратуры для інтэлектуала. Ну, я пачаў ва ўсім гэтым капацца, там прачытаў яшчэ некалькі цікавых кніжак па неўрабіялогіі, і я паступаў пасля ўсіх гэтых алімпіядных справаў, калі я ўжо пачаў сур'ёзна цікавіцца біялогіяй, прачытаў, ну, сапраўды, для падрыхтоўкі да алімпіядаў у Беларусі, прынамсі раней, трэба было прачытаць дохуя. Я ведаючы, што ў Беларусі не існуе неўрабіялагічнага кірунку, то бок немагчыма адразу быць неўрабіёлегам, я вырашыў, што буду паступаць на біяхіміка, і ў выніку паступіў на біяхімічны кірунак у Беларускі дзяржаўны універсітэт. Зноў ж такі, паўтаруся, я гэта зрабіў абсалютна свядома, думаючы, што гэта мой найлепшы выбар з тых, што я меў на той час. Ну вось і так неяк атрымалася, што я цікаўлюся цяпер неўрабіялогіяй, не з'яўляючыся нават студэнтам беларускага універсітэту. Як апынулася ў Беларусі, ніякай неўрабіялогіі не існуе. І тыя рэшткі неўрабіялагічных даследаванняў, якія там яшчэ трываюць, хутчэй выклікаюць такую, ведаеце, сумную ухмылку, сумную усмешку. Ну і потым, калі я перабраўся ў Польшчу, я проста даведаўся, што ў Кракаве маецца універсітэт, у якім нават на ўзроўні бакалаўрыяту можна адвучыцца на неўрабіёлага. Ну, і, адпаведна, я сюды і паступіў па выніках размовы кваліфікацыйнай. Вось, неяк так. А калі вас цікавіць менавіта прычыны, па якіх мяне тая кніжка яшчэ першапачаткова зацікавіла, то яны палягаюць у плашчыні такой досыць філазофскай з некаторага пункту гледжання, таму што мяне цікавіла пытанне чалавечай прыроды, антрапалогіі, і мне здавалася, што з поглядаў на антрапалогію, на прыроду чалавека, з таго, што чалавек зрабіць можа, чаго ён не здольны зрабіць проста фізычна, павінныя вынікаць усе палітычныя погляды. Усе палітычныя погляды на штодзённае жыццё, карацей кажучы, увесь апарат, увесь той паняційны і стасунковы апарат у галаве чалавека павінен вынікаць менавіта з ягоных поглядаў на антрапалогію. І гэты погляд я дагэтуль захоўваю. Я дагэтуль лічу, што калі вы прытрымліваецеся, скажам, правых поглядаў палітычных і не ведаеце нічога аб пабудове і працы галаўных мазгоў чалавека, то вас вельмі проста будзе перарабіць на левака.
І для любога чалавека правых поглядаў біялагічныя веды хаця б на нейкім мінімальным узроўні павінны прынамсі часткова ўваходзіць у фундамент ягоных поглядаў. Іначай, калі, скажам, замест біялогіі, замест неўрабіялогіі ў першую чаргу гэта будзе якая-небудзь нядзельная школа хрысціянская, дзе вам распавядуць, што няма ані Эліна, ані Іудэя, і што людзі пытаюцца Святым Духам, то у вашых поглядах ад правага будзе досыць мала. І сучасныя, на мой погляд, сучасныя гэтыя правыя павароты ўсе, якія пабудаваныя выключна на хрысціянскіх або постхрысціянскіх рэфлексіях, яны менавіта на гэтым і праёбваюцца. І гэта проста людзі левых поглядаў, якія заўсёды былі левымі, і нічога у іх няма ніякай цвёрдай базы, якая прабіла гэтых людзей сапраўды бойцамі нейкага інтэлектуальнага фронту, і ў тым ліку палітычна-інтэлектуальнага фронту. Сёння яны левакі, заўтра яны правакі, а для іх гэтыя словы яны ў прынцыпе амаль нічога і не значаць. То бок ты калі за Езуса, ты правы, калі ты супраць Езуса, ты левы. Але калі ў нас настолькі прымітыўны дыскурс, то хаця ў прынцыпе-то, дэмакратыя, яна настолькі прымітыўнага дыскурсу і патрабуе, але я ж не палітык, правільна. Я больш радзею за інтэлектуальную чысціню, чым за палітычныя поспехі. Таму на сваіх стрымах я акцэнтую ўвагу на тых рэчах, якія мне падаюцца фундаментальнымі, якія мне падаюцца уплывовымі, якія мне падаюцца могуць сфармаваць тую базу, якая дазваляе, нават не чытаючы ніякай правай літаратуры умоўнай, сфармаваць цалкам талковыя погляды на жыццё, на тое, як працуе палітыка, на тое, як працуе эканоміка. То бок, з майго пункту гледжання, напрыклад, калі чалавек разумее на фундаментальным узроўні, як працуе эвалюцыйны працэс, ён не можа не быць вольнарыначнікам. Таму што проста ён разумее, як працуе прырода. Рыначнік гэта проста чалавек, які перакладае тыя прынцыпы, якія існавалі мільярды год, якія функцыянавалі мільярды год, якія стварылі жыццё, якое мы маем сёння, прынцыпы функцыянавання, прынцыпы зменлівасці, прынцыпы наслядоўнасці, ён проста іх перакладае на рынок, груба кажучы, на стасункі паміж людзьмі. І атрымліваецца, што спланаваць па-хрысціянску за адзін тыдзень усё эканамічнае жыццё краіны немагчыма. Для гэтага патрэбны працэс, які будзе сам сябе рэгуляваць на аснове канкурэнцыі. То бок, з майго пункту гледжання, гэта не неўрабіялагічны аспект яшчэ, гэта агульнабіялагічны, але з яго ўжо вынікае увесь шэраг вольнарынкавых правых поглядаў, які можна сабе толькі ўявіць. То бок, вам не трэба чытаць якіх-небудзь Хоппе і іншых прадстаўнікоў аўстрыйскай эканамічнай школы, калі вы прачытаеце свайго часу якую-небудзь талковую кніжку па эвалюцыйнай біялогіі. Калі вы чалавек з высокім IQ, вам гэтага будзе цалкам дастаткова, каб збудаваць сваю карціну свету. Я знаю, що в відкриття побічки антидепресантів є цікава історія. Жінка-фармацевта лікувалась від депресії інгібіторами моноамінооксидази, але вона їла сири і вино, і їй ставало від того хуйово. Так відкрили тираміновий синдром. Я, до речі, наконт гэтай гісторыі асабліва нічога не ведаю. Наконт адкрыцця антыдэпрэсантаў. Я памятаю, што антыдэпрэсанты адкрываліся як
як лекі, якія павінны былі лекаваць нешта іншае, але я ўжо зараз дакладна не ўзгадаю. Агулам у мяне ёсць пра антыдэпрэсанты лекцыя на канале, але яна тычыць досыць вузкай насамрэч часткі таго, што можна распавесці пра дэпрэсію. І пра самую дэпрэсію, пра розныя антыдэпрэсанты можна правесці, цэлы нахуй курс, і тое гэтага можа апынуцца мала. Таму я выбачайце, не магу ведаць усяго, і гісторыю адкрыцця антыдэпрэсантаў я таксама прашляпіў. Але я спадзяюся, што мне яшчэ ўдасца ў будучыні правесці які-небудзь эфір, які будзе працягам майго папярэдняга пра дэпрэсію, дзе я ў тым ліку і гэтыя аспекты змагу падкрэсліць. Якія беларускія кнігі ты можаш параіць? Дакладні, калі ласка, сваё пытанне. Што значыць беларускія кнігі? Мастацкая літаратура, нон-фікшн, навуковая. Навуковую я не магу асабліва па-беларуску парэкамендаваць. Што цябе цікавіць-то? Да видно, что у вас на лбу написано «Высшее образование, белорусская мова на высоте». Мне здаецца, у цябе досыць низкие стандарты. А вы экзамены на каком языке сдавали в школе или заставили чиновников понервничать? Не, я ўсё сваё жыццё, такі, ведаеце, русачок. Я, вядома, распавядаю рэгулярна на трансляцыях, што я часта бываў у беларускіх вёсках, і хутчэй за ўсё маёй першай мовай, як гэта называецца, native language для мяне гэта трасяначка, таму што я шмат стасаваўся са сваімі бабулямі, дзядулямі, в асноўным з бабулямі, і ўспрыняў хутчэй гэтую мову, а мае бацькі, яны выраслі ў вёсцы, і іхняя мова таксама досыць далёкая ад маскоўскага дыялекту беларускай. Я звычайна так апраўдваюся і кажу, што я не расійскамоўны, але фактычна з таго моманту, як мяне аддалі ў школу, я ўжо быў цалкам расійскамоўлены, змаскалены беларусік. І ўсе прадметы ў школе я вучыўся ў звычайнай расійскамоўнай школе. Я здаваў па-расейску, а экзамены я здаваў толькі ў 10 класе, і зноў ж такі па-расейску. Пасля 11 класы я ніхуя не здаваў, я быў алімпіяднікам. Алімпіяды ўсе таксама выходзілі па-расейску. Хаця я памятаю, у нас на... Як гэта называлася? Карацей кажучы, для тых, хто не паглыблены ва ўсе гэтыя алімпіядныя справы, пасля алімпіядаў у Беларусі ёсць такая магчымасць абараніць свае адказы на пытанне. То бок табе выдаецца спецыяльна загадзя гэты тэст ужо пасля таго, як ты яго напісаў з правільнымі адказамі, і ты можаш задаць якое-небудзь пытанне, ты можаш абараніць свой адказ, калі табе здаецца, што правільны адказ, які фармальна зазначаны, не адпавядае рэчаіснасці, з'яўляецца некарэктным. Я ўжо забыў, як гэты працэс проста называўся. Мабыць, мне ў чаце хтосьці нагадае, хто таксама ўдзельнічаў у падобных мерапрыемствах. Я памятаю, што па раздзеле мікрабіялогіі выступала жанчына, якая цалкам стасавалася па-беларуску. І нашы алімпіяднікі спрабавалі у меру сваіх ведаў беларускай мовы таксама адказваць па-беларуску. Але гэта было вельмі даўно. Мне многие белорусские письменники нравятся, но вот относительно недавно перечитал и открыл для себя Анатолия Грачаникова «Прыгожее мастацтва», отменные пьесы Макаёнка. Я не знаком с этими авторами. Все бы так хотя бы разговаривали аутентичный и теплый белорусский акцент. Апеляцыя, так, здаецца, гэта называлася апеляцыя. Вось. І дзякуй вам вялікі, што столькі цукру насыпалі на маё халоднае сэрцайка, але ўзровень беларускай мовы у мяне досыць пасрэдны.
Ой. Правильно ў чаце напісалі апеляцыя. Гэта так называецца, калі ты можаш апеляваць да пытанняў, на якія ты адказваў, і паспрачацца з складальнікамі алімпіядаў. На тэму мастацтва, гісторыі та палітыкі. Блять, ты знайшоў, каму задаць пытанне на тэму кніжак па мастацтве беларускіх. Я не арыентуюся ў мастацтве наогул. По гісторыі я таксама не тое каб спецыяліст. Я памятаю, што сваё вывучэнне беларускай гісторыі я пачаў з кніжкі Ластоўскага наогул, якая на сённяшні дзень хутчэй за ўсё актуальнасць мае прыблізна нулявую, але калі ты зусім лодар і ў школе не прызначаў, як я, у сэнсе, што я таксама не прызначаў шмат увагі лекцыям па гісторыі, можаш з гэтай кніжкі таксама пачаць. Але наогул, калі цікавішся, то лепей запытаць у якіх-небудзь гісторыкаў. Вось ёсць такі падкаст, называецца «Так склалася гістарычна», калі вось па гісторыі Беларусі. Хаця там і сусветная гісторыя, здаецца, таксама аналізуецца. Можаш паслухаць, там перыядычна некаторыя аўтары таксама ўзгадваюцца. Калі цябе цікавіць вайсковая гісторыя, то ёсць канал на Ютубе цікавы, называецца Віталь Чырвінскі, па-мойму. І ён у канцы кожнага роліку пасля аповеду на нейкую тэму дае спіс літаратуры. Наогул гэта адзін з маіх любімых каналаў на Ютубе, пры тым, што я яго амаль не гляджу, таму што я не настолькі глыбока цікаўлюся беларускай вайсковай гісторыяй. Але прынамсі фармат, які вядзе гэты чалавек, ён мне вельмі заходзіць. То бок гэта канкрэтна лекцыя без студыі, на $1 мільярд, у якой прыводзяцца там канкрэтныя нейкія здымкі, канкрэтныя нейкія дакументы, канкрэтная літаратура з спісам у канцы. Гэта ахуенны фармат, я вам усім яго раю глядзець, калі вам цікава менавіта гэтая тэма. Я б хацеў, каб больш такіх каналаў з'яўлялася на бліжэйшыя мне прынамсі тэматыкі. А про палітыку шмат хуйні можна прачытаць. Чытай якія-небудзь мемуары. Вось я зараз чытаю кніжку з серыі пра 90-е гады Сергея Навумчыка. Там у яго ёсць серыя, якая прысвечаная, яна, здаецца, пачынаецца з 91-го году. 91-й у яго ёсць год, 92-й, 93-й, 94-й і 95-й апошняя, наколькі мне вядома, зараз кніжка, то бок па кніжцы на кожны год, у якой апісваецца палітычнае жыццё тагачаснай Беларусі. І я зараз чытаю ягоную кніжку пра 95-й год. Слог мне падаецца досыць займальным. Кніжку чытаць цікава, вельмі лёгка. То бок гэта проста такі зборнік cool story ад аднаго з дэпутатаў незалежнасці БНФ, якія прычыніліся да стварэння незалежнай рэспублікі Беларусь. І мне падаецца, што гэта серыя кніг, якая вартая вашай увагі, што тычыцца палітыкі. Акрамя таго, можаш пачытаць якую-небудзь літаратуру палітычную Пазняка. Я раю наогул чытаць не кніжкі Пазняка, таму што кніжкі Пазняка мае сэнс чытаць, на мой погляд, калі ты хочаш фінансава падтрымаць Пазняка, калі ты зацікаўлены менавіта ў тым, каб закінуць яму грошыкаў. А калі ты проста хочаш пачытаць якую-небудзь пазнякоўскую базу, то я раю чытаць ягоныя артыкулы на сайце pazняк.info. Там усе ягоныя артыкулы сабраныя яшчэ з гадоў 2000-х. І прачытаўшы гэтыя артыкулы, ты будзеш ведаць прыкладна, аб чым Пазняк у прынцыпе. І табе хутчэй за ўсё ўжо не прыйдзецца чытаць ягоныя мемуары, кніжкі. Хаця вось, здаецца, апошнім часам ён жа выпусціў гэтую кніжку, выдаў «Стаць у праломе мура», такую аўтабіяграфічную больш, хаця зноў ж такі, я вось калі слухаў прэзентацыю ягонай кніжкі гэтай, што ў Беластоку, што ў Варшаве, вядома, я не прысутнічаў на гэтых прадстаўленнях, таму што я не жыву ані ў Варшаве, ані ў Беластоку.
Я глядзеў на Ютубе, і вы можаце таксама паглядзець. Зноў у Пазняка, як заўсёды, аўтабіяграфічная кніжка апынулася ніхуя не пра Пазняка. То бок чалавек пра сябе не вельмі любіць гаварыць, але з іншага боку гэта, мабыць, і не бага фіча, таму што такім чынам чытач можа засярэдзіць сваю ўвагу на падзеях, якія адбываліся навокал, які, ну, маюць відавочна нашмат большае значэнне, чым там канкрэтныя нейкія перажыванні адной асобы, нават настолькі вялікага палітыка, як Зянон Станіславович. Вось можаш пачытаць з палітычнай літаратуры Пазняка артыкулы. Таму што я сам асабліва, ну, якія я кніжкі Пазняка чытаў. Ну, у мяне ёсць на палічцы, дарэчы, з ягоным аўтографам, ёсць кніжка «Незалежнасць» называецца. Там апісваецца, так, у агульных такіх мазках апісваецца здабыццё незалежнасці Рэспублікай Беларусь, а потым ідзе кароткае разважанне на конт тых каштоўнасцяў, якія Зянон Пазняк лічыць нацыянальнымі і характэрнымі для беларусаў. Разважанні пра дэмакратыю, пра хібы дэмакратыі ў Еўропе. Дарэчы, Пазняк гэта выключэнне ў беларускай палітыцы ўсёй, таму што ў яго ёсць не штучны правы імпульс, які зададзены быў, я не ведаю, магчыма яму праз ягонае вясковае асяроддзе ў суботніках. Не ведаю, як гэта можна інтэрпрэтаваць па-іншаму. Чалавек сапраўды разумее хібы дэмакратыі, разумее, што дэмакратыя гэта строй, ну, менавіта агульная выбарчае права, гэта інструмент, які дазваляе дыктатарам прыходзіць да ўлады. І менавіта ў ягоных разважаннях можна сустрэць тэйкі наконт таго, што Беларусь у будучыні патрабуе, ну, ледзь не аднаўлення інстытуту шляхецтва. І вы гэтых разважанняў не сустрэнеце нават у ягоных бліжэйшых паплечнікаў, такіх як Усаў, Навумчык, Беленькі. Яны ўсе дэмакраты, яны ўсе за агульнае выбарчае права. Яны ўсе насамрэч ідэалагічна, ну, там максімум сацдэмы. А Пазняка гэта сапраўдны правы. Ён сапраўдны правы, нават калі яму ў ягоных разважаннях там перыядычна, на мой погляд, перашкаджае ягонае хрысціянства, ён выдае часта вельмі, мабыць, нават не усведамляючы, выдае досыць моцную правую базу. Ну, у параўнанні з некаторымі ў цябе добры ўзровень яшчэ. Кароткая гісторыя Беларусі Васлава Ластоўскага, так я пра яе казаў. У Ластоўскага, дарэчы, з Ластоўскім іранічна гісторыя абышлася, таму што на пачатку 20-го стагоддзя ён выдаў яшчэ такую брашуру, можна сказаць, ну, паўбрашуру, невялічкую кніжачку, якая называлася «Што трэба ведаць кожнаму беларусу». Ну і там нейкія агульныя аспекты беларускай гісторыі, беларускай культуры, беларускіх традыцыяў і памкненняў апісваецца для таго, каб распаўсюджваць сярод, ну, там, хутчэй за ўсё, для неадукаванага насельніцтва гэта пісалася, для тых, хто, ну, умее чытаць, але ведамі на ўзроўні там і гімназыі, і не кажучы ўжо там пра акадэмію, не валодае. А пазней гэтую кніжку вельмі моцна мадыфікавалі ў 40-е гады ў часы нямецкай акупацыі, выдаўшы новую «Што трэба ведаць кожнаму беларусу» Ластоўскага. Калі Ластоўскі сам ужо памёр і не мог фізычна прычыніцца да яе стварэння, у кніжку дадалі досыць шмат цікавых матэрыялаў. Прычым, ну, нават калі мы абмінаем там пытанне нацысцкай ідэалогіі ў гэтай канкрэтнай пазіцыі, то некаторыя рэчы, якія былі тут і дададзеныя, яны выглядаюць свежа і талкова нават сёння. Там, напрыклад, пра тое, як павінен сябе паводзіць беларус у замежжы, якія каштоўнасці ён павінен рэпрэзентаваць. Хаця, здавалася б, чыста нацысцкая агітка для таго, каб займацца палітычнай агітацыяй сярод мясцовага беларускага насельніцтва. Дзякуй, не думаў, што такі ёсць. Такі што? Трэба было параіць канал «Легіён літэўскі Кунігаса». Ну, гэта палітычная сатыра.
Таксама для аматараў. Я ўжо раю на эфіры Петрухіна. Гэты канал цудоўны. Раю подписываться. Так, дзякуй, трэба будзе набыць яе ў Варшаве. Могу посоветовать хоть и беглый обзор почитать Янку Сипакова. Довольно необычно написано. Не глубоко, но все же о Беларуси. Лично мое мнение. Мне понравилось. Окей. Ну, у Пазняка книга с Шукелойцем вельмі добрая. Базоид. У Пазняка ёсць такая книжка, я сам про яе узгадываў на своих трансляциях, але наогул у яго ёсць і цэлыя лекцыі на гэтую тэму таксама. Не ведаю, ці варта чытаць кнігі, каб пранікнуцца менавіта гэтай тэмай. Таму што пра Куба і пра Шукелойця Пазняк казаў да хуя, вельмі шмат. Ластоўскага наогул забілі чырвоныя вар'яты пасля таго, калі ён павярнуўся з Вільні ў родны край. Та з літувіскай бацькаўшчыны з'ехаў на радзянскую бацькаўшчыну. Я, дарэчы, не натыкаўся на выданне кнігу Ластоўскага падчас нямецкай акупацыі, но акрамя вокладкі нічога не бачыў. Пад такія маў на ўвазе Чырвінскага. Что ты писал? Что не ведаў, што такі ёсць. Окей, ну такі ёсць. Так, спецыяліст па вайсковай гісторыі, ён, здаецца, яшчэ у Беларусі ў такія траваядныя гады выкладаў у вайсковай акадэміі беларускую гісторыю, ну, гісторыю вайсковай справы для нашых беларускіх ваяроў. Ну, наколькі я ведаю, зараз ён не жыве ў Беларусі, хаця магу памыляцца і не хачу, шчыра кажучы, нічога казаць на гэты конт нават. А на конт кніжкі Ластоўскага можаш знайсці яе на беларускай палічцы, яна ляжыць у адкрытым доступе. Вось, свабодна. Слухайце, мне трэба адбегчы на хвілінку. Давайте зробім перапынак, пакуль напішыце якія-небудзь пытанні. А калі вас нічога не цікавіць, то мы просто пачнем глядзець відосы, якія ляжаць у чэргах. Ці тут была картинка перапынак? О, вось, все, перапынак. Давайте вышэй поднимем яе. Все. Чакайце. Так, я зноў з вами. Так, наогул донатаў не было, правильно? Не, донатаў не было. Я, дарэчы, пакуль хадзіў пассаць, узгадаў,
цікавую гісторыю. Вось мяне пыталі пра нейкую малекулу, нейкі біяхімічны кампанент, пра цікавую гісторыю. Мне ўзгадалася гісторыя пра Хофмана. Забыў, як ягонае імя было. Хофман. Эндрю Хофман. Давайте проверим. Хофман. Альберт Хофман. Мне ўзгадалася гісторыя пра Альберта Хофмана, таму што гэта вядомы адкрыўца хітыну. Хітын гэта кампанент карапаксаў ракаабразных, шасціножак, карацей, усіх суставаногіх, усіх, як гэта, артрапода па лацінцы. І грыбоў таксама. Вось гэтыя клетачныя сценкі грыбоў, яны складаюцца з хітыну. Гэта такі жорсткі полімер, жорсткі кампанент іхных сценак, іхніх абалонак. Але гісторыя цікавая, звязаная не з тым, што ён з'яўляецца адкрыўцам хітыну. Гэта хімік вядомы. Я не памятаю, яго нобелеўскі, здаецца, не было, або была. Не памятаю, ці ён атрымліваў нобелеўку за адкрыццё хітыну. Але, што цікава, гэта таксама чалавек, які вядомы за сваё стварэнне ЛСД, аднаго з самых вядомых псіхадэлікаў, 20-го стагоддзя дакладна. Сёння таксама, я думаю, любы чалавек, нават які не мае ніякага дачынення ані да хіміі, ані да неўрабіялогіі, ані да наркотыкаў, беспасрэдна ведае пра існаванне ЛСД. А канкрэтна ЛСД-25, здаецца, такі там быў ідэнтыфікацыйны нумар, якую ён вылучыў, тэстуючы розныя мадыфікацыі алкалоідаў спарыньі. Спарынья гэта такія, я не ведаю, дарэчы, ці я не памыляюся, магчыма, у спарыньі ёсць нейкая беларуская назва спецыфічная. Ну-ка, давайте праверым. Спарынья. Ражкі, спарыня, ражкі, калышоўнік, спарынец. Карацей, буду карыстацца, не ведаю, буду карыстацца спарынцом. Буду рабіць спарынец. Ось спарынец гэта такі грыб паразітычны, які жыве на пшеніца збожжа. Збожжа, это ж правільна, я памятаю пераклад. Вось вам і ўзровень беларускай мовы. Не, збожжа гэта пра зерня. Пшеніца. Азімка. Пшаніца. Паходу пшаніца, окей. Спарынец гэта такі грыб паразітычны, які расце на пшаніцы, і калі яго скушаць, то вас спаткае лёс. Ведаеце, як гэта называлася у сярэднявечча, калі, напрыклад, рабілі хлеб з мукі, якая была атручаная гэтым спарынцом. Як жа гэта называлася? Нейкі Андрэяў прыступ, ці нейкая такая херня, карацей. Там нават на карцінах былі выявы людзей, якія там просто корчыліся ў муках, мелі неверагодныя прыступы. Вось, гэта ўсё было выкліканае дзеяннем алкалоідаў гэтага спарынца. І што зрабіў свайго часу Хофман, Альберт Хофман, што свайго часу зрабіў, адкрыўся хітыну. Ён, працуючы на нейкую прыватную фірму, якая шукала, ўжо нават не памятаю, чаго яна шукала. Магчыма, яе цікавіла тэрапія
тэрапія з якая-небудзь фармакалогія, не ведаю, стварэнне новых відаў лекаў на аснове алкалоідаў спарыні. Гэта ў прынцыпе не навіна, досыць вялікая колькасць фармпрэпаратаў існуе просто за кошт мадыфікацыі хімічнай усялякіх труючых кампанентаў раслінаў, грыбоў, бактэрыяў і гэтак далей. То бок часта дастаткова змяніць некаторую функцыянальную групу малекулы, каб яна з атруты, з таксіну, з яду ператварылася ў лек. А часамі гэта наогул просто справа канцэнтрацыі. Вось. Ну і карацей, эксперыментаваў ён з гэтым спарынцом, рабіў самыя розныя мадыфікацыі на аснове алкалоідаў спарыньі, агулам на аснове лізергінавай кіслаты. Гэта адзін з алкалоідаў спарыньі, самы характэрны, здаецца, для яе спарынца, для яго спарынца. Ну і карацей, было там шмат розных мадыфікацый у гэтай лізергінавай кіслаты, і апошняя 25-я была найбольш эфектыўная, таму што па аповедах самога Альберта Хофмана яму было дастаткова дакрануцца да невялікай дозы гэтай субстанцыі нават праз пальчаткі для таго, каб па дарозе дамой на ровары ён адчуваў досыць сур'ёзны трып, проста візуальныя галюцынацыі вось у жанры усяго гэтага псіхадэлічнага року. Вось хто цікавіцца музыкай 60-х, 70-х гадоў ЗША, рок-музыкай псіхадэлічнай, і памятае, якія там былі вокладкі, то прыкладна у такім фармаце адчуваў гэта быў, мабыць, не бэт-трып, але досыць моцны, таму што ЛСД дзейнічае у досыць невялікіх дозах. Гэта быў досыць сур'ёзны трып для Хофмана, то бок я не ведаю, які ён там карціны перажыў, дакладна ўжо не памятаю, як ён гэта апісваў у сваёй кніжцы, але гэта была карціна нават сур'ёзнейшая, чым вось карціна ў людзей, якія рэгулярна прымаюць ЛСД, таму што ён прыняў досыць шмат. Як ён сцвярджае, проста дакрануўшыся неасцярожна, але легенда распавядае, што насамрэч Альберт Хофман сам не грэбаваў тым, каб выкарыстоўваць, каб юзаць лабараторныя абразцы на сабе добраахвотна. Вось, але прынамсі ў сваёй літаратуры Хофман апісвае гэта так, што ён дакрануўся. Там, я не памятаю, здаецца, ён нават у пальчатках пісаў, што ён дакрануўся, і гэтага хапіла, каб злавіць прыход. І гэта я да чаго ўсё распавядаў. Ну, карацей, гэта вось цікавая гісторыя пра адкрыццё не зусім біяхімічнага, але прынамсі хімічнага кампаненту. Вось, і гэты кампанент называўся ЛСД-25, таму што гэта быў 25-я мадыфікацыя лізергінавай кіслаты, з якой працаваў Хофман. Кніжка ў яго была, называлася па-расейску «ЛСД. Мой трудны ребёнок». Ну, такая шизовая кніжка. Вось калі вам мала год, я вам яе не раю чытаць, таму што Хофман проста ебануўся праз тое, што пачаў ужываць гэты ЛСД ужо цалкам на добраахвотнай аснове, і лічыў, што ЛСД адкрывае нейкія патаемныя дзверы паміж нашымі мазгамі, паміж нашым фізычным такім успрыняццём і нейкім патаемным светам ідэяў і яскравых вобразаў, што гэта адкрывае проста дзверы ў нейкую іншую рэальнасць. Ну, то бок чалавек паехаў кукухай, і гэта ўсё пісаў у сваёй кніжцы. Але кніжка наогул досыць цікавая, у ёй апісваецца і гісторыя адкрыцця ЛСД, і апісанне розных прыходаў. Ён там апісвае нават свае стасункі з Хакслі, Освальд, па-мойму, Хакслі. Ён з ім апісвае стасункі, апісвае, па-мойму, таксама ягоныя прыходы і прыходы розных іншых людзей рэлігійнага накірунку, то бок там былі нейкія манашкі, здаецца, у яго, которые таксама прымалі, ўжо толькі не памятаю, ці канкрэтна яны прымалі ЛСД, ці гэта быў мескалін,
з якіх-небудзь мексіканскіх гэтых кактусаў. Не памятаю, але наогул у яго там шмат разважанняў і наконт выкарыстоўвання псіхадэлічных сродкаў у рэлігіі індейцаў, у рэлігіі карэнных народаў Амерыкі. Кніжка цікавая, задорная, але калі вы лічыце, што ЛСД гэта рэч, якая з'яўляецца абсалютна бяспечнай, таксама захочаце паўтарыць экспірыенс Хофмана, мне вас будзе шкада, таму што ЛСД, яно ніякага абсалютна пазітыўнага выніку на вас не будзе мець, акрамя таго, што вы ёбнецеся. І нават вядомы фізік Рычард Фейнман, пасля таго, як ён проста, на старасці лет пачаў прымаць ЛСД, ён ёбнуўся і паехаў. Куды ён паехаў? Ён паехаў, здаецца, ці то ў Кітай, ці то ў Савецкі Саюз, вывучаць там мясцовую духоўную практыку. То бок, ад гэтай рэчы мазгі ў людзей злятаюць. І калі вы чытаеце, што вядомы фізік, нобелеўскі лаўрэат Рычард Фейнман прымаў ЛСД, вы паглядзіце канкрэтна, у які перыяд жыцця ён пачаў гэта рабіць. Вялікім фізікам ён зрабіўся яшчэ да таго, калі пачаў ужываць псіхадэлічныя рэчывы. Тое ж самае з Хофманам, свае адкрыцці там у вобласці структурнай хіміі, сваё адкрыццё хітыну ён здзейсніў задоўга да таго, як пачаў юзаць ЛСД і ёбнуўся проста ў канцы. Таму, дзяцішкі, чытайце кніжкі, ніякай хуйні псіхадэлічнай не ўжывайце. Прынамсі, я вам гэтага не раіў. І я асуджаю наркотыкі, прапаганду наркотыкаў, вось. Але адначасова з тым я не займаюся стаўленнем кляйма на наркаманах, вось. Мы талерантна ставімся да ўсіх уражаных групаў насельніцтва, калі вы мяне разумееце. Тікс. Спадзяюся, гэта з канала за цікавую гісторыю пра адкрыццё хімічнага нейкага рэчыва. А правда, что Владимир Бородач, бывший вояр спецназа Беларуси, умер? Запомнились его обращения к белорусам, правда, когда он был уже в Германии. Бородач, это не той дед, что постоянно сядзеў на канапе и распавядаў аб тым, что там у Беларусі няма эліты, что гэта ўсё халуі, там лукашэнкаўскія, про ФСБ нейкую херню заціраў. Гэта ён ці не? Я просто памятаю, что на рубяжы там 19-го, не 19-го, на рубяжы 20-21 года мне сябры нешта такое закидывали, и мне гэта яшчэ тады падалося фрычеством. Психоделика группы часто использовали оформление альбомов из темы художника Босха. Люди с головами птиц и зверей. Яны просто ўжывалі ЛСД або іншыя псіхадэлікі, там мескалін той же самы, які я ўжо сёння ўзгадваў, або іншыя субстанцыі. ЛСД яно добрае чым? У адрозненні, скажем, ад мескаліну, ЛСД яно дзейнічае ў досыць нізкіх канцэнтрацыях. То бок гэта наркотык, які дастаткова стварыць невялікую колькасць, там распусціць у велізарнай колькасці вады і потым проста па кропельцы на марачку нанесці. І гэтага будзе дастаткова, гэтай кропельцы, нанесенай на марку, пакладзенай пад язык, каб злавіць досыць моцны прыход. Хофман, які не ведаў, якія дазіроўкі яму будуць дастатковыя, ужыў нейкую неадэкватную колькасць, у выніку проста ёбнуўся. Я уже не памятаю, чым скончылася ягоная праца у той фармкампаніі, але прынамсі, судзячы па ягонай кніжцы, можна сцвердзіць, што у парадку ягоныя мазгі дакладна не засталіся. Магчыма, я калісьці зраблю пра гэта цэлую лекцыю. Полет над гнездом кукушки. Интересный фильм тоже по теме. Да, это эпоха Захаренко. Я о Бородаче. Окей.
Палёт над гнездом кукушкі гэта фільм, які займаецца ачарненнем электрасударажнай тэрапіі. Я яго за гэта асуджаю. Ён паказвае, што электратэрапія яна прыводзіць да таго, што людзі ёбаюцца. Хаця ў большыні выпадкаў гэта абсалютна не так. Давайте, мабыць, відосик які-небудзь паставім. Я гляджу, у чаце людзі падздуліся ўжо. А у нас тут ёсць замоўленыя відэа. Тэкс. 3:45. Опа. У нас з вами відэа, якое мы ўжо пачалі глядзець 2 тыдні таму з каналу Еўрарадыё. Называецца «Ідэя X» Александр Краўцевіч. Замоўлена да 10-й хвіліны, таму каму цікава, можаце працягнуць. Гэта ў нас зараз другая чарга. То бок я не ведаю, куды мне гэта выцягнуць, каб было ўсім бачна. Вось. Другая чарга гэта $2 або 2 еўра за 10 хвілінаў відэа. Калі сумесны этэр з адмінам літоўскага легіёну? Быў ужо сумесны этэр з адмінам гэтага каналу. Глядзіце запісы на патрыёне. Дарэчы, падпісвайцеся на мой патрыён, хто хоча падтрымаць мяне фінансава на пастаяннай аснове, але таксама ёсць сэнс падпісацца бясплатна, таму што туды я загружаў доўгі час запісы этэраў з Твічу. Там ляжыць той запіс, пра які ідзе зараз гаворка. Абсалютна бясплатна можаце паглядзець. Большая частка запісаў у адкрытым доступе там. Просто Twitch не дазваляе захоўваць запісы трансляцыяў на пастаяннай аснове, і прыходзіцца загружаць іх на староннія пляцоўкі. Вось. Ось, карацей, калі ў каго яшчэ якія пытанні з'явяцца там пра палітыку, пра літаратуру, пра адукацыю ў Польшчу можаце запытаць, каму цікава. Вось, я ў гэтым годзе скончваю бакалаўрыят па кірунку неўрабіялогія у адным з найлепшых польскіх універсітэтаў. Па неўрабіялогіі можаце задаваць пытанні, карацей, або проста напішыце там, што вас асабіста турбуе, што вас цікавіць, я пра гэта таксама з вами паразважаю. Так, я помню, как Америку захлестнула наркомания после Вьетнама, войны, но тем не менее музыкальная индустрия начала быстро развиваться, и Дорс, и Джимми Хендрикс. Ну так, просто трэба ведаць, што за гэтай музыкальнай індустрыяй стаяў досыць дэгенератыўны лад жыцця наркаманаў і алкаголікаў. Просто паглядзіце, чым скончылася жыццё Озі Осборна. Як ён выглядаў, блядь, не, ну, канешне, ён пражыў неверагодна доўгае жыццё, улічваючы, колькі усялякай хуйні ён у сябе запіхваў свайго часу, і таблетак, блядь, парашкоў, і травы, блядь, алкаголю. Але, ну, пад старасць там ужо было не зусім усё добра таксама са змесцівам чарапной коробкі. Ось, а пакуль вы пішаце свае пытаннішкі і паведамленні ў чаце, мы будзем глядзець відэа. Пагналі!
Ну, я нагадаю, што Краўцэвіч будзе адстойваць фактычна нацыяналістычны праект. Я нацыяналістам не з'яўляюся, я манархіст. Вось таму пытанне нацыянальнага міту мяне цікавіць пастолькі паколькі там на эфіры з маргіналам я досыць лаканічна гэта выразіў. Я не нацыяналіст, я лічу, што нацыяналізм гэта левая ідэалогія, але калі мы ўжо існуем у рамках нацыянальнай дзяржавы, калі для нас у прыярытэце, каб гэтая дзяржава захоўвалася, мы павінны дбаць пра нацыянальны міт сапраўды, і нацыянальны міт ён павінен выглядаць так, каб нам хацелася, каб нам і, магчыма, нашым суседзям, якія патэнцыйна могуць перайсці ў нашу нацыю, хацелася б гэта рабіць, уласна кажучы. То бок у беларускую гісторыю трэба ўпісваць і лічыць беларусамі, ўпісваць у беларусы усіх, хто нам падабаецца, і выпісваць, што важна. Важна не толькі ўпісаць у беларусаў тых, хто нам падабаецца, але і выпісаць з беларусаў тых людзей, якія нам не падабаюцца. І, магчыма, вось гэты момант з выпісваннем з беларусаў, ён з'яўляецца яшчэ важнейшым, чым упісванне. Гуку відэа няма, блядь. Давайте тады спачатку. 3:45. Выбачаюся, я забыў уключыць. Зараз павінен быць. Нацыянальную самасвядомасць узнялі з дапамогай такой пэўнай гістарычнай міфалогіі. Можа быць, там нечага такога і не было, яны раз узялі, ці там, скажем, гэта было беларускае, яны раз узялі, прысабечылі, там зрабілі літоўскае, паглядзіце, якія мы б героі былі. Ці патрэбна нам зараз ствараць гэтую нейкую такую, может быть, міфалогію, нейкую такую гераічную культуру больш праносіць, каб мы мелі права казаць не тое, што мы такія беларусы, талерантныя, мірныя людзі, а казаць, мы ж такая гераічная нацыя. Да тут уся цэнтральная ўсходняя Еўропа дрыжэла пры думцы, што там з беларускіх земляў тут зараз там нечым мы ім не дагодзім. Так, вось на маю думку, можна ў беларусы запісаць хоць Міндоўга, хоць Вітаўта, хоць і Ягайлу. Гэта ўсё будуць беларусы, калі мы іх так назовем. І у той жа час нават людзей, якія з'яўляюцца персанажамі там этнічна беларускага паходжання, як які-небудзь машэраў, іх мы выпісваем з беларусаў, таму што яны займаліся шкодніцкай дзейнасцю у дачыненні да беларускага народу. Вось. То бок нас не павінна нават цікавіць пытанне, прамое пытанне гістарычнасці. У першую чаргу будаванне нацыянальнага міту будуецца на казцы, на прыгожай казцы пра гісторыю таго ці іншага народу, пра ягоныя гераічныя подзвігі і неверагодныя дасягненні. Паглядзіце, напрыклад, на нацыянальны міт Польшчы. Гэта досыць красамоўны прыклад таго, як... Гэта досыць удачны наогул прыклад таго, як гісторыя народу можа быць уплеценая ў ягонае паўсядзённае жыццё. Людзі, калі прыязджаюць у Польшчу, яны пастаянна у параўнанні з тымі краінамі, у якіх яны пражывалі раней, здзіўляюцца, таму што яны не чакаюць сустрэць такую колькасць гістарычных адсылак проста ў штодзённым жыцці звычайнага чалавека. Гэта і назвы вуліц, і помнікі пастаянныя, нейкія гістарычныя шыльды. Праца з гістарычнай палітыкай ідзе вельмі моцная ў Польшчы, і таму польская прапаганда працуе. Польская гістарычная прапаганда ў тым ліку працуе, нават калі яна ў некаторых момантах перагібае, у некаторых момантах адсылаецца на выключна ўласныя крыніцы. Польскі гістарычны міт, ён нашмат мацнейшы за беларускі, за літувійскі і за украінскі. За абсолютно любы міт сваіх суседзяў. Пра нямецкі я ўжо там не кажу, там нават, здаецца, і спробы няма ствараць уласны нацыянальны міт пасля 45-го. Вось.
А што думаеш наконт беларускіх гістарычных каналаў? Я думаю, што гэта фармат, які сам сябе перажыў, и контент про историю всех заебал. А Гуку, так это я уже отказывал. Помню, как Оззи шутил: когда я умру, пусть врачи меня раскромсают и пояснять, почему я, употребляя столько наркоты и алкоголя, еще живу. Так. Вось асабліва мне падабаюцца эмоджы, які ты ўстаўляеш у канцы кожнага паведамлення. Наверняка ты укладаеш у іх нейкі глыбокі сэнс. Галоўнае, каб той нацыянальны міт не быў такой крынжой, як у Літуве. Ну, трэба насамрэч, вось ведаеце, у каго яшчэ трэба вучыцца рабіць нацыянальныя міты, іх трэба вучыцца рабіць у Дугіна. То бок паглядзіце якія-небудзь лекцыі, напрыклад, па гісторыі расійскай дзяржаўнасці Дугіна і зразумейце, як у прынцыпе працуе талковае будаванне нацыянальнага міту. У Дугіна была досыць цяжкая задача. Яму трэба было неяк зляпіць разам там гісторыю Русі, там ранняга сярэднявечча, гісторыю маскоўскага гэтага княства, потым з расійскай імперыяй, потым, з Савецкім Саюзам нейкім чынам гэта павінна быць працягласць паслядоўная, потым з Расійскай Федэрацыяй. У беларусаў нашмат прасцейшая сітуацыя. Мы можам проста, адмовіцца ад гэтага савецкага перыяду. Сказаць, што гэта савок нахуй ёбаны, камуністычны. Дзяржаўны прапагандыст Дугін гэтага зрабіць не можа, але цікава паназіраць за ягоным токам думак, за ягоным мысленнем, як ён гэтым займаецца. Ось. І ў гэтай справе вельмі важна паставіць акцэнт не на прапаганду для масаў, а на прапаганду для інтэлектуалаў. Таму што нават калі ты называеш Міндоўга беларусам, у цябе павінны быць досыць сур'ёзныя аснаванні гэта рабіць так. Або не называючы Міндоўга беларусам, так ці іначай усё роўна давесці, што Вялікае княства Літоўскае гэта беларуская дзяржава. Адна з першых праяваў дзяржаўнасці беларускага народу, ягонай такой высокай арганізацыі. Таму што калі ты будзеш рабіць прапаганду выключна на масы, то погляды масаў досыць нетрывалыя. Ты будзеш вымушаны пастаянна, на пастаяннай аснове паўтараць адно і тое ж, вось як працуюць нашыя беларускія медыа. Проста адна і тая ж элементарная хуйня паўтараецца 30 год без эфекту абсалютна. Ноль эфекту. Людзі, якім похуй на гісторыю, яны гэтым не цікавяцца. І да іх гэты месседж не далятае. Да простых людзей месседж далятае толькі тады, калі, як я ўжо сказаў, прывёў прыклад з Польшчай, калі яны штодзённа на ўзроўні практычнага досведу сутыкаюцца са сваёй гісторыяй. Калі гэтага не адбываецца, то усялякія інтэлектуальныя пасажы яны не праходзяць. То бок гэта безвыніковая праца. Гэта вось асвета гэта так званая. Яна прыводзіць толькі да таго, што ты марнуеш рэсурсы, расчароўваешся ў будучыні свайго народу і атрымліваеш польскі пашпарт. А сапраўдную працу інтэлектуальную трэба праводзіць людзьмі, якія пачуюць інтэлектуала, якія валодаюць пэўным апаратам паняційным і субстратам проста дастатковым мазговым для таго, каб зразумець канцэпцыю нацыянальнага міту. Трэба працаваць за інтэлектуаламі, таму што адзін перакананы інтэлектуал зробіць для распаўсюду нацыянальнага міту больш, чым любая колькасць звычайных падпівасаў, якія там нешта пачулі на Белсаце ці на Еўрарадыё. Таму што ён зразумее канцэпцыю. Ведаеце, ёсць у класіфікацыі памяці, у класіфікацыі таго, як жывыя арганізмы набываюць веды, такое паняцце, як навучанне праз разуменне. То бок, калі, напрыклад, мы содзім у дзве клетцы, якія з сабой не спалучаюцца, але з'яўляюцца празрыстамі, якія-небудзь дзве малпы, напрыклад, шымпанзэ, і ладзім спецыяльны механізм, з дапамогай каторага, там, скажам, там, паціскаючы пэўную паслядоўнасць рычагоў, шымпанзэ атрымлівае ежу.
І вось мы вучым адну гэтую малпу, адну шымпанзу навучаем таму, каб яна націскала пэўную там паслядоўнасць рычагоў або кнопак, а потым содзім у суседнюю клетку шымпанзе другое, якое будзе назіраць проста за тым, што робіць шымпанзе ў суседняй клетцы, і на аснове таго, ці яна дастаткова інтэлектуальна здольная, яна будзе магчы атрымаць ежу або не будзе праз разуменне, таму што там іначай гэта проста там пытанне дызайну эксперыменту, іначай просто яна ніякай ежы не дастане. Ёсць досыць вялікая колькасць малпаў, малпы яны таксама паміж сабой адрозніваюцца інтэлектуальна. Ёсць вялікая колькасць малпаў, якім недастаткова проста паглядзець на тое, як іншая малпа нешта робіць, каб навучыцца гэта рабіць самому. То бок ёсць малпы, якія здольныя карыстацца там камнем для таго, каб разбіць які-небудзь какос і выпіць з ягонае змесціва, або расхуячыць якую-небудзь чарапаху, расхуячыць яйны панцыр, каб дастаць чарапаху і з'есці мяса. То бок недастаткова нават таго, каб проста пасадзіць малпу перад іншай малпай, якая ўмее гэта рабіць, каб яна навучылася. Яна возьме ў рукі гэты камень, возьме гэтую чарапаху, пачне яе разглядаць, там гэтым камнем пачне задніцу сабе падціраць ці яшчэ што, але ніколі не здагадаецца, нават калі яна гэта бачыла дагэтуль, яна не здагадаецца пакласці чарапаху на іншы камень і хуярнуць проста другім камянём па ёй зверху. Гэта вельмі складаная аперацыя, таму не любая малпа здольная. Нават калі належыць да таго самага віду, не любая малпа здольная для таго, каб паглядзець і зразумець, як гэта працуе і здзейсніць аперацыю. Ёсць самыя розныя дызайны такіх эксперыментаў, часамі гэта проста вымагае таго, ведаеце, не машынальнага паўтарэння, а менавіта разумення прынцыпу, па якім працуе механізм паступлення ежы. Там розныя. Напрыклад, вось што мне ў галаву адразу прыходзіць, гэта саарудзіць якія-небудзь вагі. То бок табе трэба пакласці на вагу пэўную колькасць прадметаў, якія там націснуць на якую-небудзь кнопку, і табе будзе ежа. Пры гэтым неважна, якія канкрэтна гэта будуць прадметы, важна, каб была пэўная вага. І вось гэта трэба зразумець, і толькі калі ты гэта зразумееш, ты зможаш атрымліваць ежу. Вось гэта такое навучанне праз разуменне. Вось інтэлектуал, калі ён здольны да навучання праз разуменне, ён проста адзін раз пераканаўшыся у тым, што нацыянальны міт павінен выглядаць так, а не іначай, будзе гэтую думку праносіць. Ён пранясе яе проста праз усё жыццё, груба кажучы. Ён пранясе яе праз усё жыццё і будзе, кожнаму сустрэчнаму распавядаць пра гэты нацыянальны міт. А калі ты быдлана проста звычайнага пераканаеш, ён будзе перакананы паўгадзіны роўна да таго, як іншы чалавек не прыйдзе і новую лапшу яму на вушы пакладзе, наноў яму насераць у ягоныя чарапныя вось гэтыя пусткі, у якіх павінныя быць мазгі. То бок гэта нетрывалая прапаганда. Прапаганда добрая нацыянальная прапаганда, яна вядзецца выключна на інтэлектуалаў. Вось. Но знаю многих белорусов, которые очень хвалили Петра Машерова. Может, не знав всей правды, был создан такой образ. Так у школе ж распавядаюць аб тым, што Машераў гэта такі быў вызваліцель беларускага народу, які прыйшоў там на хвале перабудовы і забяспечыў беларусам адсутнасць цэнзуры, усялякага роду вольнасці, друк. Толькі праблема ў тым, што ніхто не задаецца звычайна пытаннем, коштам чаго гэта было зроблена. То бок перабудова гэта не была проста свабода для ўсіх нацыянальных рэспублікаў, гэта быў пэўны накіраваны курс, які паступаў з Масквы, і курс гэты быў выключна рускакультурным, груба кажучы, расейска-культурным, калі заўгодна. І прасоўваючы палітыку перабудовы ў Беларусі, Машераў фактычна займаўся знішчэннем беларускай культуры, зачыняў беларускія школы, актыўна
спрыяў таму, каб на месца беларускіх спецыялістаў прыязджалі спецыялісты з Масквы. Вось, напрыклад, я вучыўся на біяфаку, і там просто, калі сочыш за тым, якія там, скажем, партрэты вісяць у калідорах факультэту, гэта ўсё расейцы. Гэта ўсё расійскія спецыялісты, якіх проста накіравалі ў Менск, каб яны там працавалі. Яны ўсе былі расійскага паходжання выключна, ну там за невялікімі выключэннямі. У параўнанні з тым, што нават там у сталінскі перыяд, у параўнанні з кадрамі нават сталінскага перыяду, якія былі, ну, збольшага нацыянальныя, мясцовыя. А так-то, ну, Машэраў гэта Лукашенко да Лукашэнкі. Нават на ваколіцах Варшавы гэтых адсылак процьма. Я ахуеў ад гэтага ў пэўнай ступені. Ну вось, бачыш. У Беларусі досыць мала адсылак на гісторыю. Там вельмі шмат адсылак на савецкую гісторыю, і па выніку мы маем савецкага чалавека, такога беларускага Homo Sovieticus, які ад расійскага Homo Sovieticus адрозніваецца, ну, досыць касметычна. То бок, гэта тое, для чаго служаць помнікі, архітэктура, назвы вуліц. Гэта пэўная дамова, якую, ведаеце, моя тэорыя, моя спекулятыўная такая тэорыя, якая тычыцца помнікаў, яна такая, што людзі яшчэ да таго, як у іх з'явіўся інструмент пісьмовасці, мелі патрэбу ў тым, каб перадаваць інфармацыю наступным пакаленням. Але інфармацыя, скажам, праз мову, якая перадаецца, досыць ненадзейная. Хутчэй за ўсё, якія-небудзь рэлігійныя тэксты або каштоўнасці, яны будуць змяняцца з кожным пакаленнем, пры гэтым змяняцца досыць хутка. Настолькі хутка, што, ну, фактычна такая перадача інфармацыі не мае абсалютна ніякага сэнсу. То бок, скажем, ну, вось, як працуе зменлівасць і спадчыннасць у біялогіі, у генетыцы. Ты перадаеш свой генетычны матэрыял дзецям з невялікай зменлівасцю, досыць невялікай. Там, ну, канешне, там ёсць рэкамбінацыя, там дадаюцца гены іншай асобы твайго партнера, але, прынамсі, ты ведаеш, што ўзровень мутацыяў, ён досыць невялікі, таму што ў нас досыць добра наладжаныя сістэмы сінтэзу ДНК, у нас ёсць свае сістэмы рэпарацыі ДНК пасля таго, як клетка падзялілася. Гэта ўсё працуе так, што там, ну, літаральна адна памылка здаецца, ну, на некалькі мільёнаў нуклеатыдаў, калі нават не дзесяткі мільёнаў, што не шмат. Там здаецца, на пакаленне атрымліваецца з дзесятак мутацыяў. Таму эвалюцыя, яна адбываецца павольна і асцярожна. Не адбываецца якіх-небудзь вялікіх зрухаў, калі мутацыя там просто, ну, звычайна мутацыя, калі іх занадта шмат і калі яна закранае нейкія важныя элементы нашага геному, яна прыводзіць да смерці арганізму. Вось, ну, адпаведна, культура, якая перадаецца выключна ў вусным фармаце, яна таксама падлягае знішчэнню, яна просто не праіснуе даўжэй за некалькі пакаленняў. І таму народы, якія не мелі пісьмовасці, павінны былі стварыць нешта такое, што сведчыла б аб пэўных каштоўнасцях і рытуалах для наступных пакаленняў. І такім сродкам з'явіліся, ну, па-першае, гэта розныя выявы, скажам, вось гэтая наскальная жывапісь, так званая. Гэта выявы проста мастацкія, можна намаляваць гісторыю нейкую, намаляваць якую-небудзь карціну, якая будзе так ці іначай адлюстроўваць каштоўнасці таго ці іншага племені. Вось, напрыклад, мы племя паляўнічых, і мы малюем на нашых сценах вобразы таго, як мы палюем на іншых звяроў, каб нашыя нашчадкі, бачачы гэтыя выявы, ніколі не сумняваліся ў прыродзе сваёй дзейнасці, у прыродзе свайго племені, каб яны ведалі, што найлепшае, што яны могуць зрабіць у сваім жыцці, каб не памерці, гэта паляваць. А іншы спосаб перадаць інфармацыю, гэта зрабіць помнік.
То бок, ну, выява гэта таксама помнік культуры у пэўным сэнсе, але я кажу менавіта пра скульптуру. Збудаваць скульптуру чалавека або ну, спачатку гэта, вядома, былі досыць прымітыўныя элементы скульптуры, там які-небудзь валун просто навалены, просто капраліт, блядь, вялікі, які выкарыстоўваўся ў рэлігійных мэтах. І ўжо гэты валун будзе сведчыць аб тым, што паходу, ну не проста ж так гэты валун быў прыцягнуты вялікай колькасцю людзей сюды ў гэтае канкрэтнае месца, ён быў так аздоблены, там пакладзены якія-небудзь галінашкі вакол яго, якія-небудзь сляды ахвяраў жывёльных, напрыклад, якая-небудзь кроў там засохшая, бачна, што гэта спецыфічнае месца, што не просто так гэтая хуйня была сооружена. Ну паспрабуйце калі-небудзь, вось хто катаў снежныя шары, хто гэтага снегавіка ляпіў у дзяцінстве, ведае, як цяжка цягнуць там вось гэты самы першы элемент, самы першы валун, гэты шар снегу снегавіка. Уявіце сабе, наколькі цяжка было ператаскиваць гэтыя самыя валуны для таго, каб... Ну, я сумняюся, што прямо мясціліся людзі каля гэтых валуноў. Хутчэй за ўсё там патрабавалася ўсё ж такі, прынамсі ў некаторых выпадках, пэўная транспартыроўка. Вось, значыцца, і адразу людзі ў наступным пакаленні будуць бачыць, што гэта месца рэлігійнага нейкага абсалютна выключнага значэння. Сучасныя помнікі, напрыклад, сучасныя помнікі вялікім гістарычным дзеячам, гэта ж не проста архітэктура, гэта ж не проста прыгожа становіцца ў горадзе, калі там стаяць помнікі. Яно не для гэтага робіцца. То бок можна сказаць, што архітэктура, то як выглядаюць будынкі, гэта накіравана выключна на эстэтычнае упрыгожванне асяроддзя. Там арыстакраты падабаецца, калі горад выглядае добра, таму найлепшая архітэктура ў свеце гэта архітэктура, ну там, скажем, сярэднявечча ці 19 стагоддзя, калі слова арыстакрат яшчэ нешта значыла. Помнік нясе іншую функцыю. Помнік, напрыклад, помнік вось у Кракаве ёсць вельмі файны помнік Грунвальдскай бітве. Аб чым павінен сведчыць гэты помнік? Гэты помнік павінен перадаваць у наступныя пакаленні інфармацыю аб тым, што мы, блядь, ебалі немцаў у рот. Мы вось палякі і літвіны, беларусы, мы ебалі, блядь, немцаў у рот. І калі хтосьці яшчэ раз паспрабуе на нас напасці, несці сюды якую-небудзь чужую рэлігію ці закон, мы дадзім яму на ратан. Вось аб гэтым сведчыць гэты помнік. Ён спецыяльна збудаваны так, каб там мячы былі, даспехі, усе прыкметы мужнасці, прыкметы ваяра. Гэта пэўная форма, ведаеце, контракту са сваімі наступнымі пакаленнямі. Прычым контракту наймацнейшага фактычна, таму што любая паперка, любая дамова, калі гэта не Канстытуцыя Злучаных Штатаў, яна вельмі хутка знікае ў гісторыі. А помнік, блядь, які створаны быў з металу, нахуй, вылеты проста і аброблены там спецыяльным чынам, які яшчэ стаіць на велізарным камяні, ён проста так не знікне. Ну, яшчэ нават калі ён быў знішчаны, ён на фотаздымках застаецца, то бок наступнае пакаленне так ці іначай, калі яны паспрабуюць аднавіць гістарычны выгляд места, яны адбудуюць гэты помнік. І такім чынам дамову, якую заключылі даўным-даўно нашыя продкі з намі, яна працягвае дзейнічаць. Нягледзячы на тое, што гэта дамова нефармальная, яна не выражаная ў словах, не кажучы ўжо пра тое, каб быць выражанай на пісьме, яна з'яўляецца проста, яна проста вылетая ў камяні. І ў гэтым заключаецца прырода любых помнікаў. Гэта такая ў пэўным сэнсе юрыдычная іхняя функцыя дамовы. Вось. Я не памятаю, з чаго пачалося гэтае маё разважанне. Пачалося з нацыянальнага міту, здаецца. Вось. І гэта тая прычына, па якой нацыянальны міт сапраўды мае вялікае значэнне. Гэта проста форма дамовы. Гэта форма дамовы са сваімі нашчадкамі. Прычым, калі нацыянальны міт талковы, як я ўжо сказаў, са сваімі нашчадкамі ты будзеш камунікаваць не праз вусную творчасць і нават не праз пісьмовасць, а менавіта праз архітэктуру і праз помнікі. Вось.
Да, много экспериментов с обезьянами. В стеклянную трубку положили банан, и немногие обезьяны догадались достать банан палкой. Из 10 3 обезьяны здолели это понять как. Ну вось. А у Беларусі, там, дзе я жыў, я бачыў толькі адсылкі на радзянскі звяз. І ўсё. Выключэнне гэта толькі цэнтр са сваімі палацамі, старымі та новымі замкамі, вуліцамі Тайзенгаузена і гэтак далей. І то гэта не зусім прывад да гонару. Бля, пиздец, у тебе специфичная мова. Я нават здагадаўся, хто ты просто по твоей манеры пісьма. І то гэта не зусім прывад да гонару за сваю гісторыю, бо аб іх не так шмат і размаўляюць увогуле. Я больш чуў за нейкія камені з шыльдачкамі, дзе загінулі ў сваім лайне 2 жаўнеры РКК. Гэта праўда. Асноўная там у некаторых выпадках там у Берасцейскай вобласці, здаецца, там вышэй за 90% усіх помнікаў і ўсіх інфармацыйных шыльдачак, і яны датычаць менавіта гісторыі савецкага перыяду. Менавіта таму у нас, блядь, насельніцтва проста салковае. Не недаацэньвайце, камусьці здаецца, ну захацелі там, ведаеце, гэтыя спрэчкі расейцаў з украінцамі. Захацелі там знесці помнік Кацярыне II, а яна ж вам цэлы горад збудавала. Вось пачынаецца гэтая клоунада, з людзей робяць дэбілаў, якія не разумеюць, у чым заключаецца функцыя помніка. Функцыя помніка, яна, блядь, заключаецца ў тым, каб праносіць пэўныя проста культурныя каштоўнасці праз пакаленне. Ну і культурная каштоўнасць у выглядзе расійскай імператрыцы для маладой украінскай нацыі мне падаецца сумнеўнай, шчыра кажучы. Вось, я ўжо не кажу там пра помнікі савецкага перыяду. Гэта помнікі, яны ніякай гістарычнай каштоўнасці не маюць. Вось калі пачынаецца хуйня пра гэта гісторыя, гэта абавязкова трэба захаваць. Не, ніхуя гэта не гісторыя. Гэта дамова. І украінцы хочуць проста гэту канкрэтную дамову разарваць. Яны больш не хочуць несці у сваім нацыянальным міце вось гэты элемент расійскай імперыі. Маюць на гэта права. Дарэчы, накшталт архітэктуры, што думаеш аб гістарычнай архітэктуры ў Беларусі? Ці маеш нешта ўпадабанае? Да шмат чаго ёсць упадабанага. Мне падабаецца вельмі Успенскі сабор у Віцебску. Мне... Што такое яшчэ ў Віцебску? Мне падабаюцца даходныя дамы ў Віцебску. Яны досыць антуражна выглядаюць менавіта ў тым асяроддзі, у якім яны знаходзяцца. Ну, пабудова фактычна там, здаецца, канца 19 стагоддзя. Мне, што яшчэ ў Віцебску такога мне падабаецца? Вось гэты палац напалеонаўскі. Не, такое сабе. Калі казаць пра церквы, ну вось эта царква таксама ў Васкрашэнні каля ратушы, якая знаходзіцца, я не памятаю канкрэтна яе назву. У Васкрашэнне, здаецца, ці ўзнясенне. Ратуша, дарэчы, Віцебская мне падабаецца, нягледзячы на тое, што яна была перабудаваная на нейкі крыжовы лад, там быў дададзены 3-й паверх, якога першапачаткова не існавала у праекце. Усё роўна яна просто на фоне не тое, каб на Беларусі захавалася шмат ратушаў, але нават на фоне гэтых невялічкіх яна знаходзіцца, мабыць, не на першым месцы. Мабыць, на першым месцы знаходзіцца ратуша Магілёўская, таму што яна аўтэнтычней з гэтага пункту гледжання. Наколькі я магу судзіць, мабыць, я не магілёвец, мабыць, я памыляюся, мабыць, там таксама было ўсё перабудавана, блядь, перахуярана. Але, я як віцеблянін магу сказаць, што прынамсі у топе гэтая пабудова дакладна знаходзіцца. Дакладна Віцебская ратуша выглядае лепей за Менскую. Вось гістарычнай забудовы. Гістарычнай забудовы я не лічу крыжовую сталінскую хуйню, вось гэтую эклектычную, там вуліца Кірова якая-небудзь у Віцебску ці ў Менску праспект Незалежнасці, гэта ўсё ў топку. Гэта не лічыцца за гістарычную архітэктуру. Гэта ў прынцыпе не нейкі асобны нават стыль у архітэктуры. Гэта эклектыка, як я ўжо сказаў.
спецыялісты не вылучаюць нейкага асаблівага сталінскага ампіру, сталінскага мадэрну. Гэта ўсё хуйня просто з-пад каня, надзёрганая з самых розных стыляў. У Менску шмат цікавых рэчаў ёсць. У Менску ёсць дом масонаў. У Менску ёсць у Менску ёсць Траецкае прадмесце. Вось мне Траецкае прадмесце падабаецца нават больш за вось гэты верхні горад так званы. Ну, ратуша там не бог весть якая, але хай будзе. Пакуль што нічога больш у галаву з Менску не прыходзіць. Храмы якія-небудзь менскія. Ну чырвоны касцёл у Менску таксама варты ўвагі. Зараз, здаецца, ён па-за доступам знаходзіцца там. І бесперапынная рэстаўрацыя так званая адбываецца. Ось. Дамы вось гэтыя, ведаеце, перад тым як пачынаецца праспект Незалежнасці, вот ад боку плошча Незалежнасці, там дзе знаходзіцца дом парламенту, чырвоны касцёл, там яшчэ побач знаходзяцца такія два домікі, і ў адным з іх, здаецца, жыла свайго часу Магдалена Радзівіл. Вось яны таксама добрыя. Яны, па-мойму, таксама называюцца даходнымі дамамі, толькі яны неверагодна моцна адрозніваюцца ад даходных дамоў, пра якія я казаў дачыненне да Віцебску. Вось. Ну, гародня, там шмат гістарычнай архітэктуры. Гэта іхні касцёл, самы вялікі, ці не касцёл, ці гэта быў праваслаўны храм. Я проста ўнутры не быў ніколі. Выглядае цікава. Выглядае маштабна нават звонку. Штосьці такое. Ну, там у гародні я не магу назваць нечага канкрэтнага, я там не шмат часу быў, я аднойчы там прыехаў вось па алімпіядных сваіх справах. І мы проста шпацыравалі па вулічках. Там, здаецца, ёсць нейкі новы стары замак, але мы ўнутры так і не пабывалі. У Гомелі палац Паскевічаў цікавы быў. Таксама мы там былі на алімпіядзе, ездзілі. Там адбывалася алімпіяда, здаецца, у 19-м годзе. Адзінае, што мне не спадабалася, гэта нейкі савок, блядь. То бок ты прыходзіш паглядзець на стары такі арыстакратычны палац, а там просто усе калідоры высланы вось гэтым дыванком саўковым, блядь, чырвоным такім, ведаеце, з палоскамі па баках на маргінезах. Ты глядзіш на гэта, думаеш, блядь, як быццам бы я ў нейкую просто бичарню прыйшоў. Вось, ну, літаральна за паваротам будзе просто нейкі абрыган спаць, валяцца ва ўласных ванітах. А так, ну, в прынцыпе, там вось гэты пакойчык мне асабліва спадабаўся. Наверсе недзе быў такая абсерваторыя. Там, здаецца, быў і тэлескоп, і бібліятэка дамашняя Паскевічаў. Файна. Але наогул Гомель мне не спадабаўся як горад. У Магілёве я, здаецца, не быў наогул у такім дарослым узросце. Бярэсце вельмі савецкі горад. Нават вось гэтая вуліца іхная цэнтральная, савецкая, зноў ж такі, выглядае, ну, так сабе. Не магу сказаць. У Бярэсце таксама я не шмат часу правёў. Ну, гэта што адразу ў галаву прыйшло з гістарычнай забудовы. Вітаю, я твой галоўны фанат. Так мало таго, на домах нарисовано в основном герои Великой Отечественной войны, культурных деятелей ни одни стрелки. Ну, причем там досить специфічны яшчэ выбор.
выбор гэтых герояў вялікай отечественнай, тому что, ну, напрыклад, у нас у Витебску целая школа, блядь, называется імем Баграмяна, при том, что гэта просто нейкі, блядь, обосраны армянин. Не школа называется, и вуліцы там, блядь, гэта моя школа, дарэчы, называется імем, здаецца, Баграмяна, калі я нічога не блытаю, але я вучыўся ў ёй, калі яна яшчэ не была Баграмяна. Зноў ж таки, ладно б гэта былі яшчэ беларускія войны, вызваліцелі, дык ніхуя ж, просто нейкая хуйня, блядь, савецкая, нават не руская, а просто, блядь, армянская залупа, блядь, гнойная. Не тое, каб я маю нейкія прэтэнзіі да армянаў, просто, ну, зразумейце мяне правільна, я сумняюся, што, блядь, армянскія вуліцы, нахуй, і школы называюцца ў гонару беларускіх нейкіх вялікіх дзеячоў. По-моему, в Гродненской области остались несколько церквей деревянного зодчества, довольно старинные. Но у нас у нейкім городку маленьким белорусским нават ёсць захавалася ратуша драўляная, прикиньте. Вось я, правда, не памятаю конкретно ў якім горадзе, але захавалася драўляная, блядь, ёпта, ратуша. Я не ведаю, ці она была адбудаваная, ці она просто цудам захавалася. Прынамсі, нешта такое я чытаў. Собор Святого Петра и Павла в СССР был планетарий. Мне ў Віцебску найбольш атмасферным казалася гэтак званай задзвіння налева ад вакзалу, нягледзячы на жудамсы стан, але там захавалася нейкае пачуццё жыдоўскага кварталу. Ну, там і быў жыдоўскі квартал, там яшчэ і сінагога засталася. І яе аднавілі, дарэчы, не так даўно. Раней гэта проста была чарговая віцебская заброшка, а цяпер там функцыянуючая сінагога. Таму так, але, на жаль, пабачыць гэтую гістарычную забудову табе перашкаджае, блядь, ёбаная вуліца Кірова, па-першае. По-другое, я там вельмі мало шпацыраваў свайго часу, я, блядь, не люблю. Это ж, по-моему, там. Это там знаходзіцца, блядь, военкомат. Я нахуй просто на психічным узроўні не мог шмат часу там праводзіць. Это ж просто пиздец, там спецыфічная аура бутэльца ў задніцы. Я соборы в Гомеле. Я не шару за Гомель, прабачце. Я там быў некалькі дзён і памятаю толькі палац Паскевічаў. О! Что ж ты, фраер, стал назад? Не помасти я тебе. Так, нарэшце мы дачакаліся гэтага моманту. А то я ўжо думаў, што вы забылі, что у описании находятся спасылочки на донатике. Текс. Задонатил $8 27 центов и написал смайлик з міргаючым вокам. Дзякуй табе, за падтрымку. Ты неверагодны, або неверагодная. Вось табе сэрцайка. Вось, ты неверагодны / я. Вось. Чмокі. Дзякуй. $8 гэта сур'ёзна. Ты мог бы замовіць штосьці за гэтыя грошы або спытаць, але ва ўсялякім разе дзякуй. Гэта супер. Не з пустымі рукамі сёння я сойду са сцежкі, так бы мовіць. Драўляная ратуша, здаецца, у Чачэрску. Так, я наогул вельмі здзіўляўся таму, што ў Беларусе ёсць горад з назвы Чачэрск. Это нейкая казацкая тэма. Лесь не татарская. Хотя, ну, зноў ж таки, магчыма, там жылі тыя самыя літоўскія татары. Гэта было б не дзіўна. Так.
Дарэчы, нагадваю, мы стрымім яшчэ гадзіну да 9 па Варшаве. Таму, калі ў кагосьці былі пляны замовіць контент або штосьці запытаць мяне з донатам, то лепей рабіце гэта зараз. Іначай проста не паспеем паглядзець слэш паразважаць. Так, вяртаемся да відэа. Ой, блядь. Ну, вось вам інсайт, карацей, у маю YouTube студыю. Спадзяюся, я нічога важнага не адкрыў. Ну, там звычайная статыстыка. Давайте відос глядзець, ёпта, бля. Я хочу дакладніць тэрмін міфалогія. Вот, і выяўна яго ўкладаючы такі сэнс бытавы. Это нешта выдуманае і так далей. Міфалогія – гэта нармальны культуралагічны тэрмін, які з'яўляецца неадменнай часткай любой нацыянальнай і дзяржаўнай ідэалогіі. Все нацыі стваралі і ствараюць сваю міфалогію, все без выключэння. Таму што, ну, так як было ў рэальнасці ў гісторыі, ведае толькі пан Бог. Чалавек не ў стане ведаць, як было ў рэальнасці. Таму, в залежнасці ад задачаў нацыянальнага будаўніцтва, ад узроўня развіцця нацыі, ствараецца пэўная міфалогія. Літувісы в этом не выключэнне. Яны мелі... Вось, дарэчы, Краўцэвіч робіць вельмі файную рэч, ён выкарыстоўвае тэрмін літувісы у сэнсе сучасных літувісаў, сучасных жыхароў Літувы, у адрозненні ад тэрміну Літва, як сіноніму вялікаму княству літоўскаму. Цікавую такую спрыяльную сітуацыю. Дарэчы, пры ўсім тым, што ў мяне маюцца незгоды з калегамі літавіцкімі, я вельмі паважаю іх шлях нацыянальны, бо яны ўжо былі блізкія да асіміляцыі праз беларусаў, потым яшчэ палякаў, потым яшчэ расейцаў, але яны здолелі захаваць, яны здолелі стварыць міфалогію на аснове сялянскай культуры. Ім яшчэ паспрыяла міжнародныя абставіны, і, натуральна, яны прысвоілі всю гісторыю вялікай дзяржавы, Вялікага княства літоўскага, якая была на 95% славянская, і в якой літувісы не мелі ніякае значэння. Ні іх мова, ні іх культура, ні іх традыцыі. Але яны яе прысвоілі. Ну так, я вот до того, У чым ён не мае рацыю, калі ласка, у студыю. каб там мы вывучаем, там ведаем, там Вялікае княства літоўскае, але вот каб давесці ўсім, што была такая магутная беларуская імперыя сярэднявечча, каб мы ганарыліся гэтым, аж да таго там... Дарэчы, вось гэтая хуйня пра магутнасць, яна зноў ж такі працуе на досыць нізкі ўзровень. Інтэлектуалу важна зразумець, на якіх прынцыпах існавала гэтая сярэднявечная дзяржава. То бок трэба распавесці пра магдыбургскае права, пра валоданне зброяй, пра шляхецкія вольнасці, пра вось гэтую самую так званую шляхецкую дэмакратыю, там нават улічваючы, што ў пэўныя часы колькасць шляхецтва даходзіла там да 20% насельніцтва. Гэта неверагодна шмат для сярэднявечнай дзяржавы, але гэта ўсё яшчэ не ўсё насельніцтва, нават не блізка. Трэба давесці пра, я не ведаю, напрыклад, пра стварэнне універсітэту, што выбачаюся, што адзін з першых універсітэтаў ва ўсходняй Еўропе быў створаны ў Вялікім княстве літоўскім нашмат раней, чым гэта адбылося у расійскай імперыі. Там, ну, здаецца, там 2 стагоддзі розніцы, калі нават не больш. Я ўжо не кажу пра агульную вось гэтую прастору Рэчы Паспалітай, дзе існаваў Ягелонскі універсітэт, якім я навучаюся, які быў створаны яшчэ, там, здаецца, ў 14 стагоддзі. Раней быў створаны толькі Карлавы універсітэт, калі мне не здраджвае памяць, калі я добра памятаю. Карлавы універсітэт, здаецца, гэта самы стары універсітэт ва ўсходняй Еўропе. А другі па сваім узросце гэта універсітэт у Кракаве. Трэці гэта Віленскі. Вось так. Такія рэчы трэба распавядаць. То бок тыя каштоўнасці,
Вось скажем пра рэлігійную талерантнасць таксама можна распавесці. Там мне пачнуць прыводзіць прыклады таго, як там у Віцебску спалілі епіскапа, ці якога яшчэ не там піскапа, блядь, падпіскапа спалілі. Але просто, ну, калі параўнаць рэлігійнае жыццё Вялікага княства з краінамі заходняй Еўропы, то становіцца відавочна, што Вялікае княства яно захавала, на шчасце, гэтую паганскую рэлігійную рысу талерантнасці да іншых вераванняў. І гэта згуляла з Вялікім княствам таксама свой злы жарт, таму што па выніку гэта не дазволіла стварыць арганізаванай нейкай маналітнай паганскай рэлігіі. Ну і адпаведна там пастаянна адбываліся нейкія спробы то праваслаўных зрабіць Вялікае княства літоўскае праваслаўным, выбачаюся за таўталогію, ці каталікоў нейкім чынам там далучыць праваслаўнае насельніцтва да каталіцкага касцёлу. Гэтых праблемаў не было б, калі б сапраўды мелася сур'ёзная паганская традыцыя, паганская арганізаваная рэлігія. Там былі спробы яшчэ ў часы Русі Уладзімірам або пад Уладзімірам, карэктней сказаць, стварыць нешта такое, але, на жаль, выбраны быў шлях праваславіцца, хрысціянізавацца. Вось, ну, гэта адгукнулася ў выніку далей, але зноў ж такі вось гэтая проста культура рэлігійнай талерантнасці, она захавалася, ну, можна сказаць, нават да нашых дзён. Я сам вырас у такім асяроддзі, я лічу, што я вырас у сям'і паганскай, нягледзячы на тое, што мае бацькі лічылі сябе праваслаўнымі, усё іхняе рэлігійнае жыццё адпавядала махроваму проста самому карыкатурнаму, блядь, паганству. Вось калі камусьці цікава на гэтую тэму паслухаць, я магу таксама распавесці, але ў нас відос, і гэта быў бы зусім ужо автоп. Таму давайте відэа. Каб пра Астрожскага ведалі ўсе і ганарыліся ім вот герой нацыянальнай Беларусі, які там маскавітаў адбіў. Нават для дзяцей тое же самае там Усяслава Чарадзея. Зрабіць яго так, каб ведалі кожны дзіцёнак у Беларусі. Вот што я ўкладаю гэтае слово. А мы ўжо гэта зрабілі. Таму што 30 з нечым гадоў таму, калі я пачынаў свядома займацца гісторыяй Вялікага княства літоўскага, то тады, калі ты гаварыў, што Вялікае княства літоўскае было і беларускай дзяржавай, гэта ўспрымалася як дзівацтва па меншай меры. Цяпер праз 30 гадоў уже няма патрэбы пераконваць адукаваную частку беларускага грамадства, што Вялікае княства літоўскае было беларускай дзяржавай. Нават больш таго, мы прымусілі гэта сказаць афіцыйна з трыбуны Лукашэнку. У 2017 годзе ён заявіў, што полацкае княства наша дзяржаўнасць і Вялікае княства літоўскае таксама, бо пачатку 2000-х гадоў. Гэты тэкст яму, вядома, напісаў хтосьці іншы, але я ўжо на папярэдняй трансляцыі распавядаў, што літувісы яны Лукашэнку лічаць ліцвіністам. Вось, то бок, там дыяпазон досыць шырокі. На жаль, пратэстанцтва не затрымалася на беларускіх землях. Ды, магчыма, і на шчасце, хто ведае. Я ж не хрысціянін, ніхуя. Мне што пратэстанцтва, блядь, што каталіцызм, што праваслаўе, розныя сарты калу. Пратэстанцтва, яно яшчэ нігілістычней, чым праваслаўе. Поўны пиздец, блядь. Не, ну, трэба прытрымлівацца таго, што называецца ў акадэмічнай літаратуры этнічнай рэлігіі. Ось тады ўсё будзе ахуіцельна. За крытыку выказвання Лукашэнкі пра тое, што Вялікае княства літоўскае эксплуатавала. Або нам трэба проста стварыць сваю ўласную версію хрысціянства. Як гэта адбылося там і ў немцаў, і у палякаў у вялікай ступені. Ну і ў самых розных іншых народах. Я проста не гісторык, не магу прывесці прыклады, але нашмат прасцей, будучы асобным народам, стварыць сваю версію нейкай вялікай рэлігіі, чым стварыць
нейкую іншую этнічную групу. Зноў ж такі, аддзяліцца ў рэлігійным сэнсе па этнічнай прыкмеце гэта не навіна для сусветнай гісторыі абсалютна. А вось аддзяліцца этнічна гэта ўжо зусім іншая справа. Нашмат цяжэй. Калі вы належыце да адной этнічнай групы. Мала беларусаў, мне давялося пакінуць працу ў гарадзецкім універсітэце, а не прайшло і 13 гадоў, як Лукашенко паўтарыў тое, за што мяне папрасілі з універсітэта. Так што мы это зрабілі. А калі гэта гаворыць і мае ў свядомасці адукаваная частка грамадства, то перавесці гэта на ўзровень масавай свядомасці это ўжо справа вырашальная. І гэта робіцца праз падручнікі, праз помнікі, праз папулярную літаратуру. То есть не все так дрэнна в этом плане. Мы тут ездили с Дмитрием в Белосток, встречались с известным историком Олегом Латышонком, и он высказал несколько замечаний по поводу вот всей этой вот отношения к национальной памяти белорусов. Вот он сказал, что примерно так это звучало. Вот белорусские историки национальные, когда думают о своем прошлом, да, вот представляют себе историю вот белорусов нынешних, современных, какие они сейчас есть, они обращаются к Гедемину, к Сапеге, к Витовту, к Вячеславу и так далее, к каким-то князьям. Вот. Но он говорит, что вот если мы разберемся, то получится, что нынешние белорусы, они не наследуют Сапеги. Они не наследуют вообще никому из тех аристократов, которые там были. Аристократы, они были сами по себе. Нынешние белорусы напрямую наследуют тем людям, за счет кого Гедемин жил. То есть они наследуют... Пішуць Латышонак, ха-ха-ха. Ну я таксама не здзіўлены, што гэтую думку яны пачулі менавіта ад Латышонка. Латышонак, ён, тыпу, ну... Я не тое, каб вельмі блізка знаёмы з ягонымі поглядамі, але з таго, што я чуў, магу зрабіць выснову, што Латышонак проста камуніст. Там крепостным крестьянам, да, Гедемина. И он так сказал, что, в общем, если мы хотим найти основателей белорусской нации, да, настоящих, то это братья Луцевич, да? То есть вот, а вот как раз они обращались напрямую. Вы таксама не ебеце, блядь, у душы, ці яны былі Луцевічы, насамрэч, ці Луцкевічы. Потому что я, блядь, просто нахуй... Я выбываю з гонкі, калі пачынаецца, блядь, пра Луцевічаў, Луцкевічаў. Выбачайце, мне, дарэчы, трэба, блядь, пассаць, а то я зараз просто па сябе пачну хадзіць. Пасядзіце пакуль, пазадавайце якія-небудзь пытанні, перапынак. Так, я тут. Так, чат. А хто з сучаснай беларускай літаратуры табе цікавы? Да, шчыра кажучы, ніхто. Я не цікаўлюся сучаснай беларускай літаратурай. Мне яна падаецца зашмат васянскай.
Не тое, каб літаратура 20 стагоддзя нашмат лепей з гэтага пункту гледжання, але яна прынамсі свой унёсак зрабіла і на яе дахуя адсылак ёсць у папулярнай беларускай культуры, там у песнях, у всякай хуйні. А сучасная беларуская літаратура гэта нейкі лявацкі крынж збольшага. Прапасаць круто ў час эфіру натураліст. Ну, правильно, а куды я буду ссаць-то, блядь, калі? Я ж не магу 3 гадзіны не ссаць. Што за лог пра культуру продкаў на рускай? Што? Ты пра лоха злева? Ну, гэта там, карацей, мясцовая русня, ён выконвае ролю камуніста-ленінца. Ён там далей, наколькі памятаю, будзе напрамую спасылацца на Леніна і рабіць выгляд, быццам бы гэта сур'ёзная дыскусія палітычная. Латышонак гэта той шыз, который лічыць, што беларусам можа быць толькі праваслаўны, што беларуская мова з'явілася ў 19 стагоддзі не ў сэнсе сістэматызацыі граматыцы, а ў сэнсе абасаблення ад велікарускай. Круто, круто. Я думаю, ім трэба зладзіць палітычныя дэбаты з Алесем Белым пра падлескую водку там, ці не ведаю, пра тое, як правільна валяцца п'яным у канаве. Думаю, яны вялікія спецыялісты. Ну, мне так здаецца, я не ведаю дакладна, але прынамсі раблю такія высновы па тым, што бачу у сеціве. У нас засталося, дарэчы, 45 секунд гэтага відэа, таму калі камусьці цікава далей паслухаць, то данацім. Прямую Нагадваю, што гэтае відэа па другой чарзе зараз ідзе. к реальным белорусам, да, и настоящий белорус, да, вот какое-то вот то, из чего нынешнее государство выросло, да, и на кого это ориентировались Луцкевичи, да, это именно А лох пасярэдзіне ідэю знайшоў. Ну, судзячы па выразе ягонага твару, ён і не шукаў, так бы мовіць. не дворяне, не аристократы, а те, кто от них страдал. Ладно, я жартую. Я без прэтэнзію, ведаеце, да Лукашука, мне насраць. Вось гэты рэальна крынжовы чал. Просто пиздец. Ён у гэтым выпуску, я просто глядзеў відос гэты яшчэ раней, калісьці там год таму ці 2. І я ведаю, што гэты чалавек у гэтай перадачы, ён выконвае функцыю, блядь, адвакату гаўнад'ябла. Просто, блядь, гаўнадзерманта, так бы мовіць. Вось, а Лукашук на ягоным фоне выглядае просто нашим боровичком-бозовичком. Тех, кто был вынужден их кормить, да, вот, от людей бесправных. И отсюда, в общем, как бы он выводит... Как бы... Бесправных. Вот это вот как бы, и все проблемы белорусов, понятно, становятся после вот этого. А как, вот, и вот как вы к этому отнесетесь? Я слухаў вельмі уважліва і нават два Беспраўнага беларуса пускалі ў шляхецтва, блядь, і дазвалялі яму вырашаць лёс сваёй уласнай краіны, калі ён хацеў гэтага настолькі моцна, што гатовы быў аддаць жыццё за вялікае княства. Але, ну, вядома, бяспраўнае насельніцтва. Бабам кнігу ж напісаў «Беларуская нацыянальная ідэя» Лукашук. Ну, блядь, ну ён гэтую кнігу напісаў на аснове размоваў з іншымі хуямі ў гэтай студыі. Там Бабарыка прыходзіў, яго таксама ён запісаў тую кніжку. Ты па-мойму, не ведаеш, пра што ідзе гаворка. Справа хто? Блядь, гэта Александр Краўцевіч, ёпта. Пры гэтым самае смешнае, што Латышонак нарадзіўся ў Польшчы і ні разу не быў на Расіі. Карацей кажучы, шыза ў квадраце. Не, ну не абавязкова нарадзіцца ў Беларусі ці быць на Расіі, калі ты хочаш быць беларускім гісторыкам. Іншая справа, што ў яго проста погляды досыць спецыфічныя. Яны пры гэтым досыць антыпольскія. І судзячы па таму, што ты пішаш зараз, яны яшчэ і антыбеларускія. Хаця ён хутчэй за ўсё сябе лічыць нейкім там абаронцам шырокіх мас насельніцтва Беларусі. Таму што я раблю такую выснову сацыяліст.
То бок лох. То бок кунігас. 2 разы Мгм. выступ вашу размову з Олегам Матышонкам. Вось ён мой даўні сябра. Мгм. Я, дарэчы, яго зацытую. Мгм. Часто яго цытую, ён мне сказаў аднойчы, што Але мы гэтай цытаты ўжо з вами, на жаль, не пачуем. Не пачуем мы гэтай цытаты, таму што відэа, а дакладней замоўленая ягоная частка падышла да завяршэння. Завяршэння. Я яго пакіну ў чарзе. Там, дарэчы, яшчэ нейкі відос быў, які я пакінуў, таксама пра ліцвінізм. Ось, карацей, каму цікава, можаце іх працягваць, але пакуль што мы іх даглядзелі. І я стаўлю наступнае відэа. Будзеце працягваць? А, Краўцевіч, ясна, чаму хакі, ён жа гістор ВК. Ну, прост, падабаецца яму такі колер. Будзеце працягваць відэа ці ідзем далей? Таму што калі мы пойдзем далей, то прыйдзецца замаўляць вам па трэцяй, калі захочаце працягваць, каб перабіць. Калі што, чым вышэй чарга, тым вышэй прыярытэт. То бок, спачатку ідуць відосы па другой чарзе, потым па першай, потым па нулявой. Або там спачатку па трэцяй, потым па другой, потым па першай, потым па нулявой. Вось, карацей, пачакаю яшчэ хвілінку. Калі ніхто не працягне, то пойдзем глядзець. Там відос быў, здаецца, пра Hotline Miami. Тикс. Не, ну здаецца, ніхто нічога не даслаў. Часу было дастаткова, таму давайте наступнае відэа. Текс. Відэа з каналу Металлист. Называется Hotline Miami 2. Wrong Number. Сюжет не вкратце. Погнали. Всем здорово, с вами Металлист. Это агентура, гэта Так. так. Скампраметавалі себе. Гэта маргінез, якія зайшлі ў тупик. Ну ты спазніўся, ўсё, блядь. Ты спазніўся, браток. Мы ўжо паставілі наступнае відэа. Текс. Донат. Аноним отправил 2 евро. Ну, го на Краўцевіча яшчэ крыху. Не, на Краўцевіча ўжо ўсё. Я закину, конечно. Я закину. Але гэта будзе у наступны раз уже. Потому что я поставил новое видео. Тикс. Гэта тады. $2. Гэта яшчэ 10 хвілінаў. То бок гэта у нас з 10 до 20 хвілінаў будзе. Опа. Дзякую за донат. Ты неверагодны, але ты спазніўся. Все, глядзім пра Hotline Miami.
Погнали. Пройдя в 2014 году первую часть Hotline Miami, я как-то не слишком проникся этой игрой. Сюжет этой игры был для меня темным лесом, я многое не понимал, а попытки разобраться в нем ни к чему не приводили. В итоге у меня сложилось мнение, что сюжетец в Hotline Miami сделан чисто для галочки, лишь для того, чтобы оправдать люто кровавое мочилово, из-за которого все и играют в эту игру. Но весной 2015 года на свет выходит продолжение «Горячая линия Miami 2. Неправильный номер». Я на радостях купил ее в первый же день и, установив, испытал то чувство, которое со мной испытали миллионы людей, купивших эту игру. И нет, это не чувство радости и удовлетворенности, это чувство пригорающей жопы из-за багнутого прицела, благодаря которому во время геймплея мне в голове крутилось лишь два слова. Это сука и пиздец. Благо, на следующий день разрабы выпустили патч, который фиксит прицел, и уж тогда-то я вдоволь наигрался в эту игрушечку. Отличительной особенностью Hotline Miami 2 является огромное количество сюжетных веток, которые перетасованы между собой в очень лютом рассинхроне, почти как в фильме «Криминальное чтиво», только в гораздо большем объеме. Из-за этого вкурить в происходящее с первого раза практически не представляется возможным. Однако, постепенно разбирая события, сопоставляя даты в правильной последовательности и запоминая диалоги, игрок может собрать всю головоломку воедино и узреть на самом деле очень интересную и местами драматичную историю, о которой я вам сейчас и поведаю. И давайте договоримся так, я буду рассказывать историю в наиболее точном хронологическом порядке, что будет отличаться от последовательности событий в игре, имейте это в виду. И еще я не буду говорить про неканоничные события. Я, калі што не гуляў, мне замаўлялі толькі першую частку, і пакуль мне яе не замовілі на праходжанне, я не быў знаёмы з гэтым універсу, таму я ў прынцыпе не ябу, пра што тут будзе весціся гаворка. В игре, такие как встреча с байкером в баре сломленных героев и события секретного уровня под названием Abyss. Ну а теперь поехали! 17 марта 1985 года. 4 года до событий первой части. Советско-американский военный конфликт в самом разгаре. Нам показывают бар на Гавайях, в котором отдыхает элитный отряд американских солдат. В этом отряде состоят 4 человека. Дерзкий афроамериканец по имени Барнс, толстощекий и загадочный Дэниелс и, внимание, рыжий очкарик Борода и его безымянный друг, которого мы с вами привыкли называть Джекетом. Да-да, это тот самый Джекет, главный герой первой части игры. Борода предлагает отряду вернуться в лагерь, но Барнс и Дэниелс решают продолжить синячить, поэтому Борода и Джекет уходят вдвоем. На выходе из бара они встречают военного корреспондента по имени Эван Райт, который просит Бороду и Джекета попозировать для фотоснимка. После фотографирования Эван благодарит ребят за помощь и отдает одну копию фотографии Бороде, и товарищи возвращаются в лагерь. Чуть позже Борода отправляется на военное задание. Он подходит к полковнику, который командует их отрядом. Полкан просит Бороду быть аккуратнее на задании, говоря, что не хочет потерять никого из своих людей. Выбрав оружие, Борода отправляется на зачистку лагеря русских. Опизюлив 32 солдат советской армии, Борода по связи вызывает... Мне падабаецца тэндэнцыя гэтай гульні. У сэнсе тэндэнцыя рабіць ворагамі людзей пэўнай сацыяльнай групы, таму што гэта ўсё ж такі не проста рускія, а ваяры. штаб и в Русня, карацей, кажучы. завуалированной форме докладывает об успешно выполненном задании. По рации ему также завуалированно сообщают координаты остальных членов его отряда. Придя к ним, Борода видит, как Барнс выбивает дерьмо из советского солдата, а Джекет держит остальных пленных под прицелом. Зайдя в комнату к Дэниелсу, мы узнаем, что отряд захватил важные разведданные, что в принципе означает то, что с заданием отряд справился. Через полгода, а именно 25 октября, Борода все еще находится на войне. Элитный отряд чилит на пляже, и ребята размышляют о том, чем они займутся после войны. Барнс говорит, что после возвращения домой он откроет бар. Дэниелс говорит, что вернется к своей работе учителя, а Борода говорит, что откроет какой-нибудь маленький хозяйственный магазинчик, лишь бы забыть всю херню, которая творится на войне. Борода идет к полковнику, который говорит о том, что полковника хотят повысить до генерала-лейтенанта, однако эта новость не приносит ему никакой радости, потому что дела у армии США на войне идут не очень, и все идет к поражению в этой войне. Также полковник говорит, что элитный отряд Бороды уже хотят отправить домой, однако до этого им нужно выполнить несколько трудновыполнимых заданий. Для начала отряд должен захватить базу отдыха, которую заняли советские войска. Борода выбирает себе оружие и отправляется в бой.
В одиночку уничтожив 50 бойцов, он также завуалированно докладывает о выполнении задания. Выйдя на улицу, Борода встречает командира отряда Дельта, который хвалит отряд Бороды и говорит, что он бы не отказался от таких людей у себя в отряде. Вечером элитный отряд на сборе обсуждает происходящие дела. Из-за того, что отряду Бороды удалось захватить базу отдыха, без потерь у Барнса поднимается ЧСВ. Борода предпочитает не спорить со своим товарищем и отправляется отдыхать в ожидании прибытия полковника. 30 октября. Отряд сидит и тупо отдыхает вечером в лагере, ожидая своего последнего задания, которое будет завтра утром. Барнс теряет терпение и говорит, что не понимает, как они вчетвером могут захватить целую электростанцию, наполненную советскими солдатами, говоря, что туда нужно Ну як, с сейфлодами. направить целый взвод. Неожиданно в палатку врывается полковник, у которого на голову надет скальп пантеры. Полковник явно не в себе и начинает говорить, что он и его солдаты животные. Они сидят в полном подчинении в ожидании того, как их отправят на убой, даже не зная, почему они ведут войну. Но глубоко внутри им это нравится. Также полковник говорит, что разрушение и насилие... Блядь, гэта шабузкі, ёб вашу мать, як я з самага пачатку не дадумаўся, гэта шабух, вы паглядзіце, гэта ж вылеты ён. Нават гэты кал наебалі, падкрэслівае ягоны характар, вось гэтую, блядь. Гэта реально шабузкі. Ёпа, Часть наш- гэта і ёсць той самы плян баграты. Выбачаюся, што ўзгадваю мемы, блядь, з мінулага стагоддзя свайго стрымінгу, але... Так, гэта дакладна ён. нашей природы, после чего Борода приводит его в чувство вопросом, все ли в порядке. Полкан приходит в себя, говорит, что он пьяный капец, а потом отправляется спать. Ну скажыце мне, што гэта не ён. Утром полковник Гэта быў той самы стендап спадар Максим. говорит Бороде, что завтра весь отряд отправляют домой, но полкан грустит, потому что скорее всего отправят их в цинковых гробах. Полковник даже не отрицает, что задание, на которое отправляют отряд, является очевидной ловушкой, но он не в силах ничего поделать с этим. Он желает Бороде удачи, после чего Дарэчы, колькі там замоўлена было? Секундачку. 25 хвілінаў. 25 хвілінаў. Таму... Гэта, дарэчы, таксама не цалкам. То бок, каму цікава замовіць цалкам, то тут яшчэ ёсць куды данаціць. Вось, або скіпаць. Вось, каму не цікава пра Hotline Miami, можаце скіпаць, але вам прыйдзецца заданаціць, ну, удвая больш за суму, за якую гэтае відэа было замоўленае. же берет ствол и отправляется на войну. Захват электростанции оказывается весьма геморройным делом, потому что охраняет ее туевый солдат. Но Борода доказывает, что его отряд не зря называется элитным, поэтому, зачистив станцию, мы встречаем команду около комнаты, в которой сидит советский генерал. Услышав, что в его кабинет пытаются ворваться, генерал запускает самоуничтожение станции, а сам вышибает себе мозги. Барнс и Джекет бегут к лифту, но тот оказывается заминирован. Барнса разрывает к херам собачьим, а Джекет оказывается серьезно ранен, минирован. Барнс гэта хто? Барнса окей. разрывает к херам собачьим, Шоколадный человек. а Джекет оказывается серьезно ранен. Борода хватает Джекета на руки и на себе вытаскивает раненого товарища из электростанции наружу. Встретив других солдат, Борода запрашивает эвакуацию, сначала пытаясь соблюсти секретность и зашифровывая сообщение, однако потом срывается и говорит свои координаты на человеческом языке, опасаясь того, что Джекет погибнет от полученных ран. Он подходит к Джекету, говоря, что помощь скоро прибудет. Джекет протягивает ему руку в качестве благодарности, однако Борода говорит ему фразу, которую Джекет запомнит надолго. Это за счет заведения. Борода отдает раненому товарищу их совместную фотографию, как напоминание о том, кто спас его жопу. Ну я так разумею, что гэта герой першай часткі. Полгода спустя, а именно 3 апреля 1986 года, мы видим, что Борода действительно дембельнулся и теперь он живет на гражданке. Он, как и планировал, открыл свой магазинчик в городе Сан-Франциско. Мы видим, как он разговаривает по телефону с Джекетом, подружески успокаивая своего товарища, который переживает из-за расставания со своей девушкой. Борода просит Джекета выслать ему копию их совместной фотографии, после чего он говорит, что снаружи магазина начинается какая-то движуха. Борода кладет трубку и выходит на улицу, чтобы посмотреть, что там происходит. А происходит ужасное: взрыв атомной бомбы, которую Советский Союз бросил на Сан-Франциско. Взрыв уничтожает всех жителей этого города, включая Бороду и его магазинчик.
После этого события США признают поражение в войне, и Советский Союз вынуждает америкосов создать советско-американскую коалицию, о чем мы с вами уже говорили в первой части. Актуалочка. Также теперь нам становится известно, почему Джекет, находясь в коме в первой части, видел своего боевого товарища Борду во всех заведениях в качестве кассира или бармена. А также теперь мы знаем, что это за фотография, которую Джекет выбросил после убийства Бати и деда в конце своей сюжетной линии. А нахуя он это зрабіў-то? Игра переносит нас в Майами во время событий первой части, 25 апреля 1989 года. Жиробас по имени Джейк бреет себе голову. Он является лютым патриотом своей страны, можно даже сказать националистом. Он очень сильно хейтит русских, поэтому он с радостью подписался на 50 благословений и, как и остальные операторы, Аж ну националистом можно назвать, пиздец. получил свою маску, у него эта змея, по почте. На его автоответчике оставляется сообщение, подобное тем, которые приходили Джекету. Невинная О, гэта база, дарэчы, ён пасцаў у рукамойнік. Заўсёды так раблю. просьба, которая на деле оказывается приказом уничтожить банду русских мафиози в здании по нужному адресу. Джейк выполняет свое задание, а затем едет в тату-салон. Он просит татуировщика набить себе флаг конфедератов, но татуировщик говорит, что пока что места в салоне забронированы, и просит Джейка прийти через неделю. Джейк знатно пригорает, называет татуировщика русской свиньей и уезжает домой. 3 июня 1989 года. Джейку приходит Блять, ну гэта походу реинкарнация Егора Просвернина. еще одно сообщение на автоответчик. Тут толькі... Толькі Егора, які выказвае свае сапраўдныя погляды. Русаки бояться таких словосполучень, якіх Егор Погром? Не ведаю. У сэнсе, што дух Погрома вітае там недзе на гэтай, на якой там вуліцы жыў, армянскай. Он с радостью соглашается выполнить задание и по пути на нужное место заезжает в центр организации 50 благословений. Он разговаривает с менеджером организации и, рассказав менеджеру о звонках, догадывается, что за звонками стоят сами 50 благословений. Менеджер изо всех сил изображает непонимающую физиономию, но Джейк говорит, что никому не скажет о своем Национализм гэта, по-твойму, слово злучэнне. Круто. Якія яшчэ варыянты будуць у чаце? Давайте. открытии и сохранит тайну, после чего он отправляется на задание. Да, гэта слово злучэнне, якое складаецца са словаў нацыя і аналізм. На задании нужно зачистить 3 этажа дома, в котором русские устроили нарколабораторию. Однако тут есть небольшая особенность. В зависимости от прохождения миссии, сюжет пойдет по каноничному и неканоничному пути. Чтобы лишний раз не пудрить вам мозги, я скажу вам только про каноничный вариант. Джейк уничтожает мафию в лаборатории, однако на 3-м этаже он получает ранение, и русские утаскивают его к одному из своих главарей, Петрову, на допрос. Там Джейк, осознавая то, что живым ему все равно не уйти, посылает бандитов нахер и закономерно становится героем. О каноничности этого развития событий нам говорит то, что в одной из миссий в первой части игры Джекет находит труп Джейка в комнате и может подобрать его маску. Таким образом, история Джейка заканчивается, и мы отправляемся в 1990. Оказывается, гэта ўсё мело сэнс увесь гэты час. Пиздец. Вось это я разумею, чэхаўскае ружо. Первый год. Як вам такое словозлучэнне, а? Боитесь? Чеховское ружо. Я настреляю. 2 с лишним года прошло после событий первой части игры. Джекета, которого без малейшего сопротивления арестовали прямо в том же особняке, в котором он убил батю пожилого авторитета, уже 2-й год таскают по судам. На допросах Джекет намеренно запутывает следствие, говоря, что приказы с убийствами на автоответчик ему оставляла сама русская мафия. Таким образом, Джекету удается скрыть существование организации 50 благословений в Майами. Сама же организация, выполнив при помощи Джекета и Рихтера свои задачи, бесследно исчезла из города. Из-за ослабления влияния русской мафии на сцену вышли колумбийцы, которые стали заправлять всеми криминальными делишками в Майами. Но русская мафия не могла долго жить без своего босса, и теперь им стал сын предыдущего главы мафии, то есть Бати. Нового босса мы так и будем называть – сыном. Сын оказался весьма суровым парнем и потихоньку начал наращивать мощь своей почти погибшей группировки.
Тем временем на поступках Джекета Нейкий губный сын. решил хайпануть местный режиссер, который начал снимать фильм под названием Midnight Animal. Фильм основывался на похождениях убийцы в маске животного, в данном случае маске свиньи. Свинья выполняла приказы голоса, который связывался с убийцей посредством телефона. Главную роль в этом фильме играл актер Мартин Браун. Естественно, режиссер не стремился к достоверности своего творения, поэтому главный герой этого фильма был сумасшедшим мясником, который убивал не русскую мафию, как это делал Джекет, а простых людей. По сюжету фильма Свин заходит в дом, где жестоко убивает всех парней внутри, а затем насилует девушку. Действие заканчивается на съемочной площадке, и режиссер говорит Мартину, чтобы он был грубее. Вскоре Мартина, как актера главной роли, приглашают на телешоу. На нем у Мартина начинается галлюцинация, и он видит Ричарда. Ричард упрекает Мартина в том, что история, которую он рассказывает, совсем не имеет отношения к реальным событиям, и предлагает Мартину одуматься и прекратить участвовать в съемках фильма, на что Мартин отвечает твердым отказом. Далее нам показывают эпизод из фильма. В нем, пока Свин спит, из его квартиры, которая, кстати, является точной копией квартиры Джекета, сбегает похищенная им девушка. Когда Свин просыпается, он видит, что за ним уже пришли копы. Но в это время в квартире звонит телефон, и голос говорит ему сдаться и идти в участок, потому что сбежавшая девушка как раз находится там. Свин сдается полиции, и его уводят на допрос. Во время допроса на столе стоит розовый телефон, который начинает звонить. Свин просит полицейского ответить на звонок, но полицейский говорит, что никакого телефона и не существует. Бросив попытки образумить маньяка, он идет к двери и разговаривает со своим напарником. В этот момент Свин надевает маску и берет трубку телефона. Голос приказывает Свину убить охранника. Маньяк ломает шею охраннику, выходит из камеры и идет искать девушку. По пути он уничтожает всех полицейских и, убив командира СВАТ, забирает у него ключи от комнаты с девушкой. Свин идет наказывать свою жертву, однако, войдя в комнату, он неожиданно для себя получает... Вот что з людьми робить расійський відеоблогінг, ёпта. Брат Грегора Брауна, Мартин. Так. Брат вядомага індыйскага волхва Грегора Брауна. Получает пулю в плечо. От выстрела маньяк падает на пол. Девушка подбегает к нему и выпускает полную обойму в его тело. Режиссеру очень нравится отснятый материал, и он выходит на съемочную площадку, чтобы похвалить актеров. Но тут выясняется, что пули, которыми стреляла девушка, были не холостыми, а кровь Мартина не бутафорской, и таким образом актер погибает прямо на съемочной площадке. 25 октября 1991 Хуйня нейкая. Постмодернистская, с проломом четвертой стены. года. Детектив полиции Майами по имени Мэнни Пардо умывает руки в туалете кафешки. После этого он подходит к стойке, допивает свой кофеек и прощается с официанткой, говоря, что очень устал и уезжает домой поспать. Но на самом деле он едет в спортивный магазин, захваченный какой-то бандой. Разобравшись со всеми, он выходит из магазина, но там его уже ждет полиция. Пардо показывает свою ксиву, и на вопрос о том, что произошло внутри, он включил нуарного копа и ответил в духе «Я ненавижу этот город». После этого детектив едет по вызову на квартиру. Прибыв туда, мы видим труп. Побеседовав с коронером, мы узнаем, что это дело рук маньяка, которого Пардо называет майамским потрошителем. Маньяк убивает своих жертв и оставляет послание что-то вроде «Я не хотел, меня заставили». Пардо предполагает, что если журналисты узнают о том, что в городе завелся маньяк, то они налетят как стервятники, но коронер говорит, что нынче в Майами совершается столько убийств, что они вряд ли пошевелят пальцем ради такого заурядного случая. Он считает, что если маньяк вдруг начнет расправляться со своими жертвами более изощренными способами, то тогда журналисты заинтересуются этим случаем. Попрощавшись с коронером, Пардо отправляется в участок. 31 октября 1991 года. Нам показывают хэллоуинскую вечеринку на хате у группы молодых людей, которые носят маски животных. Их мы будем называть... Я вось цяпер у цельце з-за таго, што так хуёва фармулюю сваю думку. Да ты не хуёва фармулюеш сваю думку, у цябе нейкая праблема, я не ведаю, у якой сям'і ты вырас і ў якім асяроддзі знаходзішся зараз. Такое адчуванне, што ты палову жыцця правёў ва ўкраіне, а другую палову ў Польшчы. І там панабраўся усялякай украінскай і польскай хуйні у сваім, так бы мовіць, слоўнікавым запасе. Таму вось я, напрыклад, бачу твой радзянскі звяз, так у прынцыпе ніхто не кажа па-беларуску, кажуць Савецкі Саюз. Там
Прывод да гонару. Что такое прывод, блядь? Прывод, я ведаю, ёсць у аўтамабілі. Это украінізм нейкі ці што, блядь? Што тут яшчэ такое было? Да, карацей, у цябе праблемы такого характару ў асноўным. Дарэчы, Хамені 200, што Хамені 200, я не ведаю, пра што гэта. Што яго захуярылі? А гэта я сёння чытаў, па-мойму. Ну так, верагодна, ну вось. Просто, ну, твою манеру письма я познаю с 1000. Фанатами. Почему именно Магчыма, фанаты? гэта твоя фішка, разумееш? Размаўляць адначасова на 4 мовах. Потому что они являются фанатами Джекета. Мнения жителей Майами по поводу главного героя первой части разделились. Кто-то считает Джекета... Я так перыядычна туплю, ведаеш, я калі раблю паузу ў сваёй гаворцы, чаму ў мяне беларуская мова моя не потоковая. Не таму, што я хуёва ведаю беларускую мову, хаця я яе ведаю не тое, каб вельмі добра, але на ёй я размаўляю ўсё ж такі, ну колькі, гады 4, амаль 4. На пастаяннай аснове са сваімі сябрамі. Вядома, я не магу ёй карыстацца кожны дзень, таму што я ў Польшчы жыву, але са сваімі сябрамі і вось тут у медыапрасторы я карыстаюся выключна беларускай. Что ж ты, фраер, Ой. сдал назад? Не по масти я тебе. Дакажу, каб не забыць. Я карыстаюся выключна беларускай мовай у стасунках са сваімі сябрамі і знаёмымі і ў медыапрасторы таксама. Але туплю я часта чаму ўзнікаюць паўзы, чаму я не магу згадаць слова, не таму што я не памятаю, якое гэта слово, а таму што ў мяне ў першую чаргу адразу прыходзяць, блядь, польскія словы нахуй у галаву. Польскія часамі расійскія, але ў асноўным польскія, блядь. І мне трэба перабудавацца, таму што я, блядь, на штодзённым узроўні карыстаюся беларускай, польскай у асноўным. Потым там часамі далучаецца да гэтага ангельская мова, таму што чытаць прыходзіцца шмат па-ангельску, часамі слухаць. І слухаю я таксама шмат па-расейску. Я мала чытаю па-расейску, мала пішу па-расейску ці размаўляю, але слухаю досыць шмат. І прыходзіцца пастаянна, блядь, падбіраць, таму што гэта ўсё славянскія мовы, блядь, польская, расейская, беларуская, потом яшчэ украінскі, калі контент пачынаеш глядзець, яшчэ гэта ў галаве стварае, блядь, чорную дзірку нахуй ёбаную. І ў выніку ты размаўляеш просто як размова адстала, пры тым, што ты ведаеш, блядь, некалькі моваў нахуй. Цяжка. Так, там донат быў, там быў донат. Я хочу, ведаеце, я хочу быць як пілсускі, блядь, размаўляць па-польску з беларускім акцэнтам і каб мяне пры гэтым усе разумелі. Так. Давай, ну, ако вы гатовы? $6 на працяг відоса. Так, дзякуй табе, ако вы гатовы, ты неверагодны, вось табе сэрцайка. Але мы ўжо завяршаем сёння стрым. Мы ўжо стрымем 3 гадзіны. Я гэта ўпішу, канешне. Так. То у нас зараз было замоўлена 25. Яшчэ 6, гэта яшчэ паўгадзіны. То бок фактычна гэта з пераплатай нават. Да. Давайте напишем, калі хтосьці будзе скіпаць і яшчэ якую-нибудь хуйню вытвараць. Напишем так. Вось. Грошы, адпаведна, тут ужо будзе 11. Дзякуй за падтрымку. Так, бля, з польскімі словамі жыццёва вельмі, слэвік слоп. Вельмі цяжка падзяляць, асабліва калі трэба рэзка пераходзіць. Напрыклад, калі адначасова размаўляеш з палякам ды беларусам у кампаніі. У мяне такое рэдка здараецца, мне звычайна цяжка
Мне звычайна цяжка па-беларуску менавіта размаўляць, таму што па-польску, ведаеш, па-польску дастаткова адзін раз перайсці. Вось ты нават калі доўга не размаўляў па-польску, ты вось адзін дзянёк пастасуешся з палякамі, і ты ўжо ў гэтым майндсеце існуеш. А па-беларуску гэта пастаянна нейкія спарадычныя размовы са спарадычнымі адзінкавымі людзьмі, або вось як у мяне на стрыме 2 разы на тыдзень, і не ўдаецца ўвайсці ў нейкую калію пастаянна, калі ты размаўляеш па-беларуску. Гэта было значна прасцей, калі я вывучаў толькі польскую мову, і ў нас было шмат беларускамоўных беларусаў у групе, я з усімі камунікаваў па-беларуску штодзённа фактычна. І іншая справа, калі ты навучаешся ў польскім ВНУ, карыстаючыся штодзённа польскай мовай, таму што большасць тваіх студэнтаў, калегаў гэта палякі. Хаця, дарэчы, мой навуковы кіраўнік, ён украінскую мову ведае. Пры тым, што ён паляк. Вось, слухай, Аковы гатовы. Я, безумоўна, вельмі рады цябе вітаць, але ў нас ужо скончваецца трансляцыя. Вось мы 3 гадзіны стрымем. І я думаю, што мы відэа глядзець далей не будзем. На жаль. Мне трэба запісаць гэты тайм-код. То бок фактычна замоўлена было па выніку. Па выніку замоўлена было 55 хвілінаў. То бок гэта 15:35 до 55. То бок пераплачана. Вось. Я думаю, на сёння гэта будзе ўсё. Я б з задавальненнем яшчэ пасядзеў некалькі гадзінаў, але я ўжо падстамляюся і гляджу, што ў чаце людзей мала хто піша, людзі таксама стаміліся. Я думаю, ёсць сэнс нам перанесці прагляд гэтага відэа на наступны раз. Там яшчэ і на Краўцевіча закінулі пару даляраў. Вось, зноў ж такі, данаціць можна і па-за стрымом, калі хочаце загадзя гэта зрабіць раней за ўсіх, каб ваше відэа мы адразу паставілі і паглядзелі за адзін стрым. Але мне пакуль што рэдка калі ўдавалася адразу паставіць відос, блядь, паглядзець яго. Вось, карацей кажучы, сёння было шмат нагрузкі, я думаю, сёння шмат мы пиздзелі з вами. Шмат пра што разважалі, шмат што ўзгадвалі. У чаце было актыўна, таму я дзякую ўсім тым, хто далучыўся да нашай сённяшняй трансляцыі. Асаблівы дзякую тым, хто дасылаў грошы. Дзякую тым, хто пісаў свае паведамленні. Вы з'яўляецеся таксама часткай. Асноўным сэрцам трансляцыі з'яўляюцца, вядома, людзі, якія данацяць. Але вось гэтым ускраешкам нейкім, не ведаю, там перад страўнічком гэтага сэрцу або ягонай аортай, прынамсі, з'яўляюцца людзі, якія пішуць паведамленні ў чат. Таму што нашмат прасцей весці стрым, калі ёсць паведамленні ў чаце, калі ёсць на што абаперціся. Сёння ў нас атрымалася і пра некаторыя неўрабіялагічныя рэчы паразважаць, пра ЛСД і ўсё такое. Я ўсё планую зрабіць лекцыі у рамках мазгенезу. Просто пакуль што я не магу сабрацца з думкамі, я вельмі распрошоны, як палякі кажуць. Вельмі ў мяне моя ўвага раскіданае гняздо ўвагі ў мяне атрымліваецца. Я збіраю матэрыял, у мяне павінна быць лекцыя і пра фенаменалогію цыклаў біялагічных, то бок якія цыклы ў прынцыпе бываюць, з якой рытмічнасцю, з якой перыядычнасцю яны існуюць у прыродзе. Потым у мяне павінна быць лекцыя пра біхевіярызм, цэлая ў рамках курсу пра біялогію памяці.
таксама там трэба яшчэ назбіраць некаторыя рэчы, таму што тэма велізарнейшая. Я, безумоўна, ўсіх аспектаў біхевіярызму не здолею нават за 3 гадзіны гэтай лекцыі, якія я планую вам прадставіць. Таксама самыя розныя рэчы яшчэ плануюцца ў рамках мазгенезу. Ёсць шмат планаў, пакуль што проста... у мяне была ідэя таксама пра дафамін вам распавесці, пра дафамінавую сістэму мазгоў, таму што гэтай тэмы датычыць і моя дыпломная праца, моя эксперыментальная праца. Цікава было б пра гэта паразважаць таксама на стрыме, але гэта ўсё патрабуе часу, гэта патрабуе канкрэтнай акцэнтацыі ўвагі праз доўгі час. І вось калісьці я, займаючыся адначасова гэтымі 3 тэмамі, я ўсё ж такі дайду да таго, што ў нас хутчэй за ўсё будзе проста некалькі лекцыяў у шэраг. Просто калісьці я збяру дастаткова матэрыялу для кожнай з іх, і мы зробім, цэлы месяц неўрабіялогіі. А потым будуць яшчэ новыя тэмы. Ось, дарэчы, нагадваю, што людзі, якія на Патрыёне падпісаныя на мяне на ўзроўні Неўраманарх за $10 у месяц, яны могуць замаўляць лекцыі, яны могуць прапанаваць свае тэмы для стрымоў, і я буду вымушаны іх рэалізаваць. Наогул я раю людзям, якія хочуць мяне на пастаяннай аснове падтрымліваць, і звярнуць сваю увагу на розныя ўзроўні падпіскі на Патрыёне і магчымасці, якія гэтыя падпіскі даюць. Ось, каб, уласна кажучы, прымаць удзел у стварэнні контенту на маім канале. Ось, а на сёння ўсё. Там нешта цікавае абмінуў пра ЛСД. Можа, што запісы паглядзець. Мабыць, гэта было цікава, я не ведаю. Ты распавядаў, як яно працуе? Не, я распавядаў у асноўным пра гісторыю ягонага сінтэзу і пра Хофмана. Трэба будзе пераглядзець стрым, дзякуй, дабранач. Заўтра раніцай еду ў Закопанае. Круто, Закопаны гэта цудоўны горад, але нашмат лепей ехаць у аколіцы Закопанага, таму што там можна здымаць домікі, здымаць пакоі ў доміках досыць аўтэнтычных, паліць вогнішча і хадзіць у горы. Або там прынамсі ў нацыянальны парк Татраў. Вось, таму табе прыемнай вандроўкі. Усім іншым на стрыме я жадаю добрага вечару, усім дабранач, дзякуй за стрым, і пабачымся з вами ў наступны чацвер, калі нічога не зменіцца. Вось, таму што ў мяне новы семестр, новы план заняткаў, трэба дастасавацца, і, магчыма, стрымы будуць трошкі іначай выглядаць, але пакуль што пакідаем чацвер. Так ці іначай сачыце за ўсімі анонсамі ў Тэлеграме, падпісвайцеся на YouTube, на Telegram, на Twitch, на Кік, на Інсту, на Twitter, на Patreon. І далучайцеся да сервакоў у Дыскордзе. Все, усіх пацалаваў, усіх прыабняў, усім да пабачэння. Давайте. Пакуль.